Прывітанне, даражэнькія сябры, на сувязі Аляксей і падкаст «Каласы пацярпом шаі». Вы слухаеце чарговы выпуск і пачатак у нас сёння незвычайны, бо выпуск гэты мы здымалі ва офлайне на фестывалі Тутака. Вялікі дзякуй арганізатарам Тутакі за тое, што дазволілі нам там выступіць. Дзякуй усім, хто прыйшоў да нас. У нас быў аншлаг і было шмат людзей. З усімі было вельмі прыемна пакамунікаваць. Ну і ў самім выпуску так здарылася першыя 20 хвілін, записываліся без гуку, таму моя гісторыя пра то, як я зганяў у Амерыку, застанецца за кадрам, але я спадзяюся, што Эмілька і Евген не будуць супраць, калі я вам распавяду ее наступным разам. Вось, таму пачынаем адразу з навінаў сёння. Вось такі незвычайны пачатак. Усім прыемнага прагляду, хто глядзіць нас на Ютубе, і праслухоўвання на аўдыёпляцоўках. Не забывайцеся ціснуць падабаечку, не забывайцеся падпісвацца на падкаст, пашыраць спасылку на яго са сваімі сябрамі, сваякамі. Гэта вельмі дапамагае нам прасоўваць падкаст, які мы робім ужо больш за год і самастойна цалкам. І спадзяемся, што вам ён падабаецца. Всё, ідзем слухаць. Я не ведаю, як я выбрала гэтую навіну. Ну вось як? Ну у мяне звычайна больш навінаў пра там культуру і гэтак далей, а тут пра Кітай, пра нейкія абмежаванні. Рубрика «Дзяржава і закон». Так. Таксама мы працуем па рубрыках, што вельмі важна. А можа і не. Дык вось, Кітай можа абмежаваць замежны доступ да перадавых шаі мадэляў. Дзесьці мы гэта ўжо бачылі. Хіба не? Ну, але гэта пакуль што Беларусі гэта ўсе бачылі. Можа, пакуль што не. Вось, кітайскія ўлады пакуль што абмяркоўваюць рэжым, які можа абмежаваць доступ замежных кампаній і распрацоўнікаў да самых магутных кітайскіх шаі мадэляў. Лёша, якія самыя магутныя кітайскія шаі мадэлі цяпер мы ведаем? GLM 5.2, DeepSeek, Kimi K2 2.6, там іх хапае. А гэты Alibaba? Alibaba, Квены, таксама добрыя мадэлі. Але GLM 5.2. Ну, карацей, гісторыя ў тым, што Кітай ўжо пачаў рабіць мадэлі, якія адстаюць ад топавых мадэляў там па розных разліках на літаральна ад соткі. Калі год таму яшчэ, гэта, дарэчы, Паша распавядаў у сваім інтэрв'ю, год таму адставанне было там дзесяткі адсоткаў па розных вымярэннях, то зараз Кітай робіць топавыя мадэлі. Таму з гэтага пункту гледжання не дзіўна, што яны хочуць закрывацца, бо чаму грошыкі губляць, па-першае, па-другое, навошта аддаваць тэхналогіі. Але вы заўсёды гаварылі і падкрэслівалі, што там усё так адкрыта, яны там дзеляцца гэтак далей. Чаму яны менавіта цяпер пачалі глядзець на гэта як нейкую там стратэгічна важную рэч і абмяжоўваць, абы не адбылося уцечак? Не, мне падаецца, тут трэба даць трошкі больш кантэксту. Значыцца, ЗША у нас заўсёды рабілі мадэлі, якія называюцца закрытыя мадэлі. Так, усё, што вы ведаеце, ChatGPT, Claude, Google, так, вы не можаце спампаваць іх сабе на сервер альбо камп'ютар запусціць, і яно будзе ў вас працаваць. Кітай да гэтага моманту рабіў менавіта так. Усе топавыя мадэлі можна было проста спампаваць, сабе запусціць на серверы ў сваёй кампаніі, на вашай інфраструктуры і пісаць з дапамогай код, альбо пісаць тэксты і так далей. І гэта было вельмі незвычайна, так? То бок мы трошкі думалі пра гэта, навошта, гэта мяккая сіла, так? То бок Кітай падсаджвае людзей на свае мадэлі, і падобна, што так і было. Кітай падсаджвае на свае мадэлі, цяпер яны плануюць іх закрываць і увадзіць такія ж правілы, як цяпер у ЗША, то бок вы будзеце плаціць за выкарыстанне іх мадэляў, і ўсё будзе так. З цікавага, ужо цяпер ёсць некалькі мадэляў, якія закрытыя, напрыклад, для кодзінгу, і яны ў 20-30 разоў танней, чым, напрыклад, Claude, так, якія працуюць. Мне падаецца, Qwen зрабіў? Было, толькі Qwen так і зрабіў з Alibaba. Так. То бок, ужо цяпер, напрыклад, у нашай кампаніі, так, мы працуем у Амстэрдаме, зразумела, вельмі моцныя сувязі з ЗША, так, заўсёды былі. І ужо цяпер нашыя ребята абмяркоўваюць, давайце мы з вамі паставім кітайскія мадэлі і будзем пісаць з іх дапамогай код, бо навошта нам пераплочваць, калі агулам, так, якасць такая ж. І Кітай ўсё больш уводзіць такія патрэбныя нам запісы, што яны не будуць вучыцца на нашых дадзеных, з імі можна падпісаць афіцыйныя кантракты. Все вучацца на нашых дадзеных. Так, магчыма гэта так, але табе як кампаніі патрэбны проста кантракт падпісаны, так, што гэта ўсё будзе так, легальна, і ніхто не будзе вучыцца на тваіх дадзеных. Вось, і, напрыклад, мы ўсё больш глядзім у гэты бок. Всё яшчэ, галоўная мадэль у нас гэта Claude 4.8 Opus, але мы глядзім у той бок. Праграмаванне, так. Так. Ну, ёсць яшчэ простая думка даволі. Ну, карацей, зараз США з'яўляецца галоўнай краінай, якая вырабляе магутнейшыя мадэлі, і Кітай звычайна намагаецца атрымаць доступ да гэтых мадэляў, каб на іх навучыць свае мадэлі.
Ну, гэта звычайная тэхналогія, калі ты з больш магутных мадэляў навучаеш крыху менш магутныя. Кітай, можа быць, яшчэ адчувае, што іх мадэлі хуткім часе стануць больш магутнымі, і ўжо ЗША будзе ў пазіцыі, калі трэба будзе ЗША на кітайскіх мадэлях навучацца. Плюс Кітай робіць шмат навуковых даследаванняў, якія потым прымяняю ў сябе ў мадэлях і ў адкрытую потым усім аддае. Калі ў Кітаі будзе перавага, навошта ім гэта рабіць? Пакуль што яны забіраюць у ЗША, бо ЗША робіць лепей, калі Кітай будзе рабіць лепей. Ну, ўсё, закрыемся, хай ЗША ўжо ламае сабе галаву, як рабіць лепей, а мы не дадзім. А як думаеце, калі гэта адбудзецца прыкладна? Можа быць, ужо ў гэтым годзе, насамрэч. Гледзячы на тэмпы, гледзячы на тое, наколькі кітайскія мадэлі зараз адстаюць ад мадэляў ЗША. Ну, Кітаю трэба толькі чыпы свае нармальна наладзіць. Але ўжо, Huawei ўжо робіць, так? Ну, Huawei пакуль што робіць там 4% ад аб'ёму NVIDIA, а NVIDIA, Huawei — это галоўныя карткі, на якіх навучаюцца штучны інтэлект, працуе. Але, ну так, Кітай. І ў Кітаі яшчэ важна, вось ты сказаў, што танныя мадэлі. Навошта яны наогул аддаюць мадэлі у адкрыты доступ, а ЗША наадварот не аддае, таму што ў ЗША мадэлі робяць камерцыйныя кампаніі. Ну, яны тыпу прыватныя, можна лічыць, але не прыватныя. Ну, карацей, гэта бізнесы, ім трэба грошы зарабляць. А ў Кітаі ў асноўным гэта дзяржаўныя данацыі, таму яны не думаюць пра грошы, таму яны могуць гэта аддаваць і вось на гэтую мяккую сілу падсаджваць. Так. Тое, што ў ЗША гэта прыватныя кампаніі, гэта добрае пытанне, так? Калі прэзідэнт можа забараніць выкарыстоўваць канкрэтную мадэль, гэта... Яны прыватныя кампаніі, таму што на прыватных дадзеных І навучаюць. адмяніць чырвоную картку яшчэ. Так, і яшчэ яны OpenAI, правда? Добра, гэта бясконца можна абмяркоўваць вось гэтую барацьбу ЗША і Кітая. На жаль, няма тут трэцяга гульца, які Еўропа, так? Да гэтага таксама мы дойдзем сёння, але пакуль, на жаль, супрацьстаянне выглядае менавіта так. ЗША, Кітай, Кітай, ЗША. Кожны месяц новыя мадэлі, кожны месяц яны ўсё бліжэй адна да адной. А мне падабаецца, ты заўсёды, ці я памыляюся, ці ёсць некаторы ў цябе такі сентымент, такая вот ты гаворыш калі пра Еўропу, як быццам бы сашкадаванне, і такое заўзенне і Еўропа, ідзі ты, Еўропа, да нас, так, мы цябе добра. любім. Пераб'ем. Ёсць, канешне, сентымент, бо мне хацелася б, каб Еўропа была трошачкі больш развінутай, так? То бок мы часта ў нашым падкасці кажам пра гульца, які называецца Містраль. Это французская кампанія, з іх лечат і ўсё вось гэта вось. Але, канешне, ўзровень мадэляў там зусім слабенькі. І пакуль я не ведаю ніводнай кампаніі у тэхнічнай прасторы Амстэрдама ці Нідэрляндаў, якая б выкарыстоўвала сур'ёзна гэтая кампанія, акрамя кампаній, якім чамусьці нельга выкарыстоўваць мадэлі ЗША. Но я ўсё ж такі пахваліў гэта і Містраль. Містраль робіць мадэлі, якімі можна карыстацца. Хай не на такім узроўні. Просто Павел, ось Паша, Павел, ты ў сваім інтэрв'ю казаў, што Містралем нельга карыстацца ні для чаго, яны вельмі слабыя. Не, яны, ну, як сярэднестатыстычны кітайскі open-source працуюць. Просто каму і патрэбны сярэднестатыстычны тым, хто ўпэўнены, што гэтыя мадэлі экалагічныя і этычныя. Бо ўсе мадэлі ў еўразвязі, яны адпавядаюць ЯИ-акту, галоўнаму заканадаўству. ЯИ-акт патрабуе, каб гэтыя мадэлі навучаліся на дадзеных, якія абаронены аўтарскім правам, у сэнсе не скрадзеныя, легальныя, каб ўсё гэта было экалагічна. Бо адна з вялікіх праблем, якую я, дарэчы, у ЗША пабачыў, простыя людзі не хочуць, каб іх будавалі дата-цэнтры. У іх там пратэсты зараз будуць праз гэтыя дата-цэнтры. У Еўропе у нас пакуль што такой праблемы няма, тому што, ну, дата-цэнтры няма каму будаваць, няма дзеі, няма энергетыкі, але, ну, і ЯИ-акт уплывае косвенным чынам на то, каб яны не адкрываліся. Але гэта пра экалогію таксама. То бок Містраль — гэта экалагічная этычная мадэль. Адзіная ў свеце з магутных больш-менш. Як і шмат чаго, што ў нас ёсць экалагічна, этычнае, якім ніхто не карыстаецца. На жаль. Так, то бок я карыстаюся вось гэтымі пробачкамі, вельмі іх люблю, дарэчы. Добра. І... А пачакай, ведаеш што? Я думала, вось як гэта навіна ўвогуле трапіла да мяне, і я хацела яе замяніць. Ведаеце, на якую навіну? Вы мне скажыце, ці яна была больш цікавая, каб прыкладна разумець, яка ў нас аўдыторыя тутака на тутака. Так. І навіна была пра тое, я проста ў апошні момант пабачыла, што з'яўляюцца шаі, клоны розных блогераў. Яны цалкам капіююць вось усё, там танцы, жэсты, міміку і набіраюць... У этыку хацела пераскочыць адразу. Так, сканчваем падкаст. Не, мне просто цікава, мы ж не закранем гэтую навіну. Вы просто задзюбалі. Давай дадзім ее у этыку зараз. І абмяркуем напрыканцы. Не, я ўжо пачала. І яны зарабляюць больш грошай, чым непасрэдна блогеры, якіх яны капіююць. І, аказваецца, гэта настолькі становіцца вялікай праблемай.
Ну ты кажаш яны, ну гэта ж не шаі зарабляе, гэта людзі, якія гэтым кіруюць, зарабляюць. Ну так, гэта шаі Ну, крадзеж піраты. атрымліваецца, гэта шаі злачынства. Лёша, табе было б прыемна, каб з'явіўся які-нибудь шаі IT-барада і зарабляў бы больш, чым ты? Я не акцэнтуюся на заробках. Мне галоўнае, каб веды да людзей даходзілі. То калі гэта будзе якасна, і яны будуць пашыраць веды і рабіць добрую справу, ты згодны. А ты пры гэтым не будзеш зарабляць. Я і так не зарабляю. Ну, сур'ёзна. Калі чалавек сваёй знешнасцю там толькі грошы сабе зарабляе, ну і ладно. Ну, я таксама скапірую. Ну, але гэта шаі злачынства, так ці інакш. Чаму? А ты можаш даць Няма згоду. аўтарскага права на... Ладно. Пачакай, на знешні выгляд ёсць, так? І гэта крадзеж. Калі ласка, не рабіце так. Напишите ў каментарях. Але Лёшу нічога не шкада, мы зразумелі. Лёша добрай душы чалавек. Так, калі вы хочаце зрабіць клона Лёшы, ён вам скіне... Ну, глядзіце, чамусьці раней, калі шаі не было, і калі былі парадысты, якія парадыравалі людзі. Так і гэта пароды. Якія парадысты? Якія? Быў аккаунт у Тэлеграме, які праз дэпфейкі рабіў гэтага акцёра гэтага, які місія Impossible. Як яго? Ну, місія Impossible, ну як... Том Круз, вось. Так. Быў вельмі папулярны аккаунт, які рабіў Том Круз, сказалі. І Том Круз, лайки ставіў, класны, там мільённыя прагляды. І гэта не быў шаі, гэта быў дэпфейк. І Том Крузу падвышаецца яго папулярнасць. Всё класна. Гэтых жа акцёраў, калі пра акцёраў размова ідзе, іх жа не запросяць у кіно, бо яны не жывыя, ну пакуль што. Чакай, не, была навіна пра тое, што ўжо першая шаі актрыса, яна атрымала паўнавартасную ролю. Всё, гэта ўжо не актуальна. Такая яна унікальная, гэта не копія была. Всё нормально. Калі вы хочаце скапіяваць кагосьці, яго твар, яго контент і не сказаць, не спытаць пры гэтым іншага чалавека, не рабіце так, пакуль. Не, Лёша дазваляе. Лёшу можна. Пераходзім далей. Стоп, калі гэта публічны чалавек, чаму не? Ну, а на абы каго не робіць жа копій, там трэба манетызаваць. Я просто нагадываю, што на голас, напрыклад, няма аўтарскага права. Дагэтуль. Добра, што ў мяне пісклява, ніхто і не будзе намагацца. Добра, мы пераходзім далей навіна ад мяне, таксама такая трошкі... О, твой любімчык. Так, мой любімчык, мой краш Дэміс Хасабіс, я не ведаю, ці нехта з вас ведае, хто гэта, гэта... Твой краш. Так. Гэта чалавек, які галоўны дырэктар шаі, кампанія DeepMind. Калісьці была такая аддзельная кампанія ў Лондоне, якую потым купіў Google. Цяпер эта кампанія называецца Google DeepMind. Яны робяць Gemini і ўсё вакол Gemini. Все гэтыя Veo 3 мадэлі і на дадзены момант, мне падаецца, лепшыя мадэлі, якія робяць відэа і малюнкі. Вось за імі стаіць нобелеўскі лаўрэат Дэміс Хасабіс. І ён прапануе вельмі цікавую штуку, насамрэч, асабліва калі вы працуеце ў IT, ці, не ведаю, вельмі часта супрацоўнічаеце з Claude. Вы, магчыма, заўважылі такі прыкол з мадэллю Claude Fable 5, так, мне падаецца, называецца, так, што яна спачатку з'явілася, усе вельмі радаваліся, все карысталіся. Праз некалькі дзён яна знікла, бо Трамп сказаў, нельга, яна занадта магутная. Яшчэ праз некалькі дзён яна зноў з'явілася, і гэта ўсё вельмі цікава. Так вось, Дэміс Хасабіс прапануе асобны наглядны орган для перадачы, для перадавых шаі мадэляў, якія будуць тэставацца перад тым, як аддаць іх у паблік. І тут мы зноў, канешне, доўга можам... Пачакай, яны не тэстуюцца? Цяпер яны тэстуюцца самімі кампаніямі. Напрыклад, Anthropic хоча выпусціць Fable 5, так, яны такія бяруць і тэстуюць, кажуць, окей, яна сейф, мы лічым, што яна сейф, і выпускаюць у паблік. Так было з Fable 5. А цяпер будзе нейкі сядзець, вось, не ведаю, Ілон Маск ці яшчэ... Нейкі чыноўнік, які будзе правяраць, ці гэтая мадэль сапраўды бяспечная, ці можна аддаць яе першае ў ЗША, а другое ўвогуле на весь свет. Ну, недастаткова нібыта аднаго чыноўніка. Не, ну не адзін чыноўнік, камісія нейкая будзе сядзець, так, і гэта пытанне... Хіба так не працавала дагэтуль? Я не ўпэўнены. Ну, працавала, просто ніхто пра гэта не казаў. NASA. Так. NASA ж заўсёды гэтыя мадэлі кантралявала. Я не думаю. Ой, я сказаў NASA, божухна. Вы мяне... Пентагон. Яны ж кантралююць гэта ўсё. Добрае пытанне. У мяне няма канкрэтных звестак, што яны кантралявалі. Яны, напэўна, іх выкарыстоўваюць і такім чынам тэстуюць. Але я не думаю, што Anthropic ці OpenAI аддавалі ім мадэлі, каб яны іх тэставалі і толькі потым давалі ім зялёнае святло, што вось, калі ласка, выкладаць у паблік. Мне падаецца, да гэтага моманту, і пакуль всё яшчэ гэта так. Гэта дзіўна гучыць. Уяві сабе, у цябе топавая кампанія з топавымі навукоўцамі, і прыходзяць нейкія людзі, якія відавочна не такія топавыя ў навуцы, і кажуць, дайце нам мадэль пратэставаць. Хто там будзе тэставаць? Там будуць этычныя нейкія людзі, філёсафы. Я думаю так. Калі так, то окей. А калі там проста чыноўнікі, якія
Забараніць! Бум! Трамп. Ну, так было ўжо. Капец. По голосе был не Трамп, не. Вось. І для мяне цікава, і я не ведаю, як да гэтага ставіцца, што гэта робіць мой краш, так? Дэміс Хасабіс, які паважаны чалавек, які заўсёды заўзее за тое, каб прагрэс шоў наперад, ён кажа, давайте зробім нейкі камітэт. Добра, магчыма, нам патрэбна проста больш дадзеных, хто будзе ў тым камітэце, калі гэта будуць сапраўды добрыя навукоўцы, філосафы, А святары, напрыклад. Навукоўцы там, напэўна, ўжо не патрэбныя. Ну, ў сэнсе, навукоўцы ёсць у кампаніях. Хаця які... Ну, окей. Карацей, добрае пытанне, і будзем сачыць далей, бо, магчыма, Fable 6 ці нейкія Fable 5.3 ўжо будуць да нас даходзіць нашмат пазней, пасля таго, як ЗША будзе даваць нам зялёнае святло. Ну, Таму я так клапачуся пра Еўропу, бо у нас няма сваіх мадэляў, і калі ЗША скажа нам не, то і не. Я спадзяюся, што гэты орган не будзе кантралявацца дзяржавай. Вось было б круто, калі гэты орган гэта там некалькі людзей дасведчаных з розных кампаній, OpenAI, Anthropic, Gemini, якія просто там робяць нейкую фундацыю, і яны адзін аднаго будуць такім... Не, ну гэта мара. Калі б яны ввогуле супрацоўнічалі, гэта мара. Калі б яны маглі сабрацца разам, падумаць ввогуле, куды гэта все ідзе. Пака я бачу толькі гонку, пакуль я бачу толькі канкурэнцыю і жаданне выпусціць мадэль як мага хутчэй. А што з Fable цяперка працуе? Fable працуе, але таксама ёсць навіны, чуткі, Twitter, пасты пра тое, што працуе горш. То бок нібыта яны яе выключылі, яшчэ больш падрэзалі і включылі назад. То бок яна вярнулася не такой добрай, не такой магутнай. Прынамсі такія чуткі. Зноў ж такі, для маіх задачаў, для якіх я карыстаюся, я нічога не заўважаю, але для мяне 4.8 опус быў добры. Я як адчуваў, што гэты чалавек са мной размаўляе, так і адчуваю. Лёша ўжо даўно там. Лёша Капец. ўжо... Так. Капец. Творчыя тэксты просто рэдагуе мамка боска. Матка боска. Матка. Мамка. Стифера. Добра. Богохульнікі. Рэлігіёзнікі. Рэлігіёзнікі. Пока. Так, Эмілія, давай далей ты нам раскажаш пра Японію, трошкі таксама паходзім па іншых краінах, якія займаюцца шаі. Так. Рубрика Я праца. задзяўбаўся рубрыкі за цябе агучваць. Так? А такая складаная праца. Купі ему піва потым. 2. Паехалі. А вы б хацелі, каб вам за карыстанне шаі ў працы выплачвалі яшчэ бонусы і стымулявалі вас? Стымулявалі? Бонусы. Ну, сэнсе, так і так выплачваюць. Нам же бесплатна на працах даюць гэты шаі. Вось і бонусы. Ну, гэта ж не Вось 1000 табе даляраў. інструмент, каб ты хутчэй працаваў яшчэ і бесплатна. Ну, Женя, класна. так, по 10 гадзін і... Не, я гатовы танцаваць нават, калі мне будуць даваць нейкія бонусы. Толькі А дайце чаму ты бонус. спытала? У сэнсе, якія бонусы? Так просто навіна пра гэта. Японскія кампаніі стымулююць выкарыстанне шаі грашовымі бонусамі. Вось таму я спыталася пра вас. Усіх вас. Паводле DevBuy, дарэчы, журналісты паехалі ў Японію, взялі інтэрв'ю. Так. Ладно, не ведаю арыгінальнай У нас просто ссылачкі. спасылачка, так, да, Девбай Так. будзе. Некаторыя японскія кампаніі прапануюць супрацоўнікам узнагароды да прыкладна $1000. Ну, хаця для Японіі гэта ж, напэўна, не так много, правда? Не, нармальны грош. Паўсюль. У табе ну, ўсё нармальныя грошы. Нормально. За выкарыстанне шаі і карысныя сцэнары яго ўкаранення. І гэта спроба ператварыць карпаратыўнае «карыстайцеся шаі» ў вымяральны стымул. То бок вы можете уявіць сабе, наколькі все хвалююцца, што іх кампаніі не будуць выкарыстоўваць шаі і прайграюць канкурэнцыю, што просто гатовы кэш А якая яшчэ прычына? Ну, то бок, напэўна ж і так усе выкарыстоўваюць. Яшчэ Не, больш, ну, ты ж бачыш, яшчэ што- больш эфектыўна працаваць? не выкарыстоўваюць. Просто як бы таму, што каб вось у нас ёсць шаі, і мы таксама ім карыстаемся? Просто таму, што людзі не выкарыстоўваюць шаі. То бок, узровень не выкарыстоўваем, узровень выкарыстоўваем, там ужо будзе прырост працаздольнасці. Шмат людзей не выкарыстоўвае. Вось, калі ласачка, мы вам яшчэ даплоцім. Бо людзі не хочуць. Людзі кажуць, навошта мне гэты шаі? Я што, дурны сам сабе яму капаць? Ну, шмат хто так думае. І мае сэнс, мае рацыю. Не, ну акрамя гэтага, варта сказаць, я думаю, што таксама тут сярод нас, хто працуе з шаі павышае нагрузку на Когнітыўную нагрузку, і калі ты раней мог сфокусавацца на адной канкрэтнай задачы, што бы это ни было, цяпер тебе 5 паралельных працэсаў, ты ў канцы дня просто выходзіш, ты не можаш думаць, ты не можаш, тебе ўвогуле нічога не хочацца, і таму, канешне, людзі... Жень, ты рассказываешь, як быццам бы ты сидишь у психотерапевта, рассказываешь про себе, свой боль. Гэта падобна, так. Добра, што ты даехаў, можешь тут адпачнуць. Бо у тебя 5 спатканняў, паміж гэтым у тебя Клод піша нейкі код, які тебе трэба правяраць. І гэта вельмі складана. І таму ў Японіі, дзе і так людзі вельмі шмат працуюць, калі ім кажуць, ну трэба працаваць яшчэ трошачкі больш, трэба яшчэ раз паралеліцца, канешне, ім складана. А ёсць нейкая сувязь з тым, што гэта менавіта ў Японіі?
Что-нибудь, чым... цифровізаваная даволі краіна. Я думаю, что так, что гэта даволі багатая эканоміка. Лишь Ну так чаму яны так ж, напэўна, туды карыстаюцца? Ну, як бачым, не. Магчыма, культурныя нейкія штукі, магчыма, сапраўды, бо там ужо культ працы, і яшчэ больш працаваць складана, тому не ведаем мы канкрэтна. Дарэчы, цікавая штука яшчэ агулам, чаму людзей трэба кампаніям стымуляваць да выкарыстання шаі нават грашыма. Вось у праграмаванні у нас зараз ідзе цікавы шыфт. Можа, ты чуў, што такое Dark Factory? Конечно, так. Ой, зараз праграмісты... Чаму ў мяне не пытаешся? Ты чула, што такое Dark Factory? Не. Дзякуй, зараз я распавяду. Раскажы, пожалуйста. Карацей, калі раней мы пісалі, што са штучным інтэлектам код і код за нас, штучны інтэлект за нас пісаў код, а мы яго пераправяралі, то цяпер сеткі настолькі магутныя, што вялікую колькасць праектаў можна пісаць цалкам нейрасеткай, нават код не тое, каб не вычытваючы, нават не гледзячы ў гэты код. І когнітыўная нагрузка, а мы як праграмісты мы заўсёды намагаліся хаця б чытаць. Тыпу, больш задач выконвае шаі, а вычытваць кода ўсё роўна трэба шмат. І когнітыўная нагрузка расце, і ў выніку з'явілася паняцце Dark Factory, калі ты як распрацоўшчык не распрацоўваеш аплікацыю, не вычытваеш код гэтай аплікацыі, а ты распрацоўваеш сістэму шаі, якая за цябе цалкам піша код і адказвае за яго якасць. А ты як распрацоўшчык маніторыш якасць гэтай сістэмы называецца Dark Factory, а яшчэ ты маніторыш, каб выніковы прадукт працаваў адпаведна патрабаванням. То бок ты як праграміст на код самого прадукту ўжо не глядзіш, ты робіш сістэму і глядзіш за кодам сістэмы. І такім чынам когнітыўная нагрузка твоя зніжаецца, бо ты сочыш толькі за кодам сістэмы, якая піша код. Ну, а потым яна падвышаецца, бо ўсё роўна ты зрабіў 10 фічаў за дзень. Не, потым ты просто удасканаліваеш гэтую сістэму. А потым вы не патрэбны, таму што будзе іншая сістэма, которая будзе маніторыць. Ну, так. Але справа ў чым? Ось гэты шыфт, каб чалавек зразумеў, як аптымізаваць яго когнітыўную нагрузку з дапамогай Dark Factory, яго нельга з нуля зрабіць. Нельга чалавек, які цалкам не карыстаецца шаі, адразу ему сказаць, вось Dark Factory, вось цалкам змяняй патэрн працы. Таму спачатку трэба чалавеку даць веда аб тым, што такое шаі, як карыстаецца чатам GPT, і ён зразумее, як гэтыя аптымізацыі працуюць, як гэта ўсё выкарыстоўваць сваёй працы, і потым ён ужо наступным крокам будзе рабіць такія Dark Factory. Так, я, напэўна, тут трошкі дадам, бо мы выкарыстоўваем таксама на працы, можна сказаць, Dark Factory. Сэнс у тым, што ты па факце аддаеш ёй нават не тикет, так званы, так, то бок апісаную праблему, а ты просто кажаш, бо мы таксама шмат выкарыстоўваем voice, ты просто кажаш праблему, апісваеш праблему, далей яно само стварае тикет, яно само вельмі глыбока аналізуе ўжо існуючы праект і як гэта зрабіць, яно піша код, яно робіць, выкарыстоўваючы розныя абсалютна мадэлі, шмат код-ревью, потым яно робіць тэставанне, яно само запускае вам браузер, яно само походзіць па старонках ці мабільную аплікацыю, все правярае. Так, і яно просто ў канцы вам піша, окей, все зроблена, вось вам скриншоты, вось табе відэа, можаш паглядзець, як гэта выглядае. Я ўжо заліў на прадакшн, агулам все норм. І яшчэ, што я хацеў тут дадаць, бо Dark Factory гучыць таямніча, але варта сказаць, адкуль увогуле гэты тэрмін. То бок ёсць ужо шмат, мне падаецца, нават у Беларусі мы чыталі, ёсць заводы, дзе няма святла. В сэнсе фізычныя заводы, дзе роботы працуюць, ім не патрэбна святло. Так, мы звыкліся, што вы прыходзіце, і у вас там канвееры, так, і людзі стаяць нешта робяць. Гэта абсолютно ўжо не патрэбна, святло, няма чаго паліць, роботы самі все робяць у цемры. Адтуль паняцце Dark Factory, якое перанеслася таксама праграмаванне, дзе ідзе цэлы працэс. Ты ведаеш? Так. Я просто думаю, што Dark Factory гэта простое, што ты просто не ведаеш, што там адбываецца Не, ўнутры. это менавіта пераход з hardware, дзе вы робіце, не ведаю, машыны ў Кітаі робяць, так? Beyond your dreams, build your dreams. Xiaomi телефоны ў Кітаі. Так. Яны робяцца все на такіх, ну не все, але частка на такіх factories, і вось яны перайшлі ўжо у праграмаванне. Добра, Эмілія, як там? Ведаеце, што мяне здзіўляе прыемна, што людзі не разыходзяцца, а прыходзяць? А я нагадваю, што мы аўдыёпадкаст, нас яшчэ слухаюць. Так, каб нашы аўдыёслухачы разумелі потым, што я гавару і чаму я кажу, якія людзі з намі. Добра, пашлі далей. Цікавая наступная навіна, насамрэч, магчыма, вы таксама пра яе чыталі. Вельмі цікава, што ў нас ёсць таксама спасылкі з Савецкай Беларусі сёння. Гэта я прынесла. Кідайце мне памідорам. Так, але таксама я прыносіў яе з іншай крыніцы. Значыцца, у нас у Менску плануюць паставіць... Усё па-свенску. Так у Ракаве казалі, у Менску ўсё па-свенску. Ракою ўсё толкове. А маладзечна, жыве вечна. А Астравец свету канец. А ў Слуцку ўсё па-людску, кажуць нам. Блін, а в Рэчыцы нічога не было. Давайте пра Рэчыцу прыдумаем, накідаем. Воложин самае класнае месца. Давайте пра Смаргонь. Прыязджайце к нам Смаргонь, там все девушки огонь. А ці ёсць што-нибудь з Воложина?
Так, добра. Біць мяне ніхто не будзе. Дзяўчына з Воложина? За венца і венец. А яшчэ кірова расположен, так? Воложин расположен. Я дублюю на всякий выпадок. Так, дзякуй, Эмілія. Так вось, у нас у Менску, цішыня, будуць ставіць у Купалаўскім Караткевічам. Вось, і, што цікава, кампазітарам музыкі у нас будзе Шаі гэтым разам. Дзесьці сядзіць і плача адзін жывы кампазітар, который мог бы выканаць гэтую працу, зарабіць грош. Пра гэта якраз такі наш падкаст, правда, што вось яно ўжо ў Менску, ўжо Шаі піша музыку. Нічога больш насамрэч я не прынёс, але гэта проста паабмяркоўваць, што вось яно ўжо цяпер рэальна ў Беларусі, дзе мы все кажам, Беларусі ввогуле няма Шаі, ўсё забаронена, насамрэч все там даволі нядрэнна ў сэнсе кітайскіх мадэляў і доступаў да іх, якія ўжо таксама ўмеюць пісаць у тым ліку нядрэнную музыку. І вось яна рэальнасць. Ну, але яшчэ цікава, у якой там ступені Шаі задзейнічаны ў гэтым. То бок цалкам усё? Шаі як кампазітар? Ну, мы наўрад ці спраўдзім, правда? Ну, мы дакладна не спраўдзім. А не, вы? ну, Шаі цалкам не. Ну, все, там будзе чалавек, які сочыць за генерацыяй, які будзе Ну, ўправляць. так, гэта так. Канешне, але сэнс у тым, што музыку саму не будуць граць. Ну, трэба паслухаць, што гэта за музыка. Ну так, можа там просто... Можа, там просто грошай няма, і на суна падпіску за $10 купілі, і ўсё. Да рэчы, ведаеш, цікава, у нас жа сцэнар, і ты скажаш, што сцэнар нам ствараў Шаі. Жорстка, ну так. Так, і у нас гэты твор называецца «Замак Альшанскі». Вось твой Шаі. Не мог нармальна знайсці назву твора. «Замак Альшанскі». Так, сёння у нас рабіў сцэнар цалкам Шаі першы раз, што таксама даволі цікава. Выкидываем гэты сцэнар. Перастаеш быць амбасадарам Шаі. З цікавага па-руску ці па-беларуску? Ну, добра, але потым даведаемся, што яны там зараз ставяць. Добра, ідзем далей, Лёш. Давай трошачкі паразмаўляем пра тэхнічныя дэталі, толькі не распужаем усю аўдыторыю, калі ласачка. І мяне. І цябе. Ну вы здурелі, ну галоўная навіна ў сэнсе. Давай. Галоўная навіна за апошні месяц, пакуль нас не было, OpenAI сабраліся і выпусцілі самую магутную мадэль у свеце. Каб вы разумелі, мы так кажам кожныя 2 тыдні. То бок, гэта не прям нешта вау. Так, кожны месяц, добра. Ну просто Anthropic выпусцілі Fable 5, і трэба было адказаць чымсьці, і ў выніку OpenAI выпусцілі сямейства мадэляў, то бок 3 мадэлі новыя, GPT 5.6, і там 3 версіі: Sol, Terra і Luna. Sol самая магутная, ну і там Terra менш магутная. Пачакайце, самая магутная, яшчэ больш магутная, У чым мы выбіраем магутнасць? Кошт і інтэлектуальная здольнасць. То бок суадносіны кошту да інтэлектуальнай якасці. здольнасцю. То бок павінна быць максімальна танна і максімальна добра ў выніку. Ну, атрымоўваецца дорага і добра. Ёсць дорага і добра, гэта Sol, ёсць нармальна і нормально, гэта Terra, і ёсць Tana, і ну і так пойдзе. Гэта Luna. То бок я і карыстальнік не зразумела, чым мне карыстацца. Не, ну ёсць свае задачы. Напрыклад, ёсць задачы вельмі простыя, там, калі ў цябе ў аплікацыі, напрыклад, трэба пераклады рабіць, аўтаматычныя пераклады можа рабіць самая таная мадэль, вельмі добра. Там не трэба Sol выкарыстоўваць. А калі табе трэба там пра экзістэнцыяльны крызіс паразмаўляць перад наведваннем псіхолага, ты ідзеш, плаціш шмат грошай Солу, але менш, чым псіхолага. Не, я поеду на ту І такую. потым да псіхолага. Паабдымаюся з беларусамі, пап'ю піва, всё. Ну, а ты так зробіш, гэта добра. Але справа ў чым? Ну, карацей, калі не карысталіся, паспрабуйце, у часе GPT гэтая мадэль ўжо па змаўчанню даступная, але тут яшчэ прикол у тым, што Anthropic кампанія, яны Fable 5 закрылі спачатку, потым яны адкрылі на 2 тыдні Fable 5 і сказалі, што пасля 2 тыдняў мадэль не будзе даступная па падпісцы, трэба будзе за кожны токен, за кожны запыт плаціць асобна грошыкі. І ўвесь свет такі сказаў: вы што, дурныя, ну все па падпісцы заўсёды мадэль выкарыстоўвалі, вы тут такія крутыя. А Anthropic сказаў, што ну так, мы крутыя, у нас самая крутая мадэль, што хочам, то і робім. Прыкладна так там усё было. І ў выніку OpenAI выпускае гэтую мадэль 5.6 Sol, якая нават магутней за Fable 5. Альбо падобная. Ну там плюс-мінус. Так. І кажа, што наша мадэль будзе ў падпісцы, ніхто закрываць да яе доступ не будзе. І цяпер Anthropic вымушаны Fable 5 таксама падпісцы даваць. І там смешна, таму што яны спачатку пісалі да 5 чэрвеня у нас мадэль даступная. Потым выходзіць GPT 5.6, і такія так, працягваем да 12 чэрвеня. Потым 12 чэрвеня надыходзіць... Ой, ліпеня, прабач, ліпеня. І зараз яна ўжо да 19 ліпеня. Я вангую, што праз 2 дні яна будзе... Просто знікне гэтая плашачка, ну, хутчэй за ўсё. І будзе гэта падпісцы. Смешна. Ну, карацей, вось, OpenAI зрабіў добра нам. Так, і таксама, Семілія, ты пытала, так, як мы разумеем, што мадэль добрая і так далей. Ёсць такі вельмі смешна названы тэст, які называецца Last Humanity Exam.
Last Так? Humanity Exam. Нешта ў такім стылі. І заўсёды варта памятаць, калі вы неяк называеце свой тэст, ніколі не называеце яго last, так, бо гэтыя мадэлі ўжо праходзяць яго на 85%, ці нешта такое? Ну, штось, я не памятаю. Я таксама дакладна не памятаю, але вы можете знайсці гэта онлайн. І гэта даволі смешна, так? То бок вось ужо наш Last Humanity Exam амаль пройдзены, я думаю, до конца 26-го года ён будзе пройдзены на 90 плюс адсоткаў. І будзем рабіць Final Humanity Exam. Так не, далей уже не будзе Humanity Exam, далей не будзе чалавечы экзам, потому что ўжо ўсё, чалавека абагналі. Ну, гэта не жарт, сапраўды, усе алімпіяды ШАІ ўжо бярэ. Ну так. Таксама ў папярэдніх выпусках мы расказвалі пра фізічныя алімпіяды, праграмісцкія алімпіяды, матэматычныя алімпіяды. Паўсюль ШАІ ўжо лепш, хутчэй, танней. Таму цяпер праграмісты ездзяць на алімпіяды насамрэч піва папіць, мне падаецца, і добра правесці час. Праграмісты і піва? Ну, часам бывае. Добра. Вот наступная навіна, гэта мой жах увесь час, калі ввожу куды-небудзь свае дадзеныя. Прабач. Давай. Просто гэта ж рубрика «Гікаўшчына», і там ёсць твоя навіна. Ну, прыкладна, у апошніх выпусках заўсёды так, і ты заўсёды так здзіўляешся. Вельмі міла. Вось, пра мой жах, калі я ввожу куды-небудзь дадзеныя, што потым адтуль спішуцца грошы. З аўдыторыяй размаўляю. Вось, і я баюся, што ўвесь час там штосьці будзе спісвацца. Як ведаеш, моя бабуля кажа, а мне нічога не спішацца, нічога? Так, я часамі адчуваю сябе бабуляй вось у гэтым. Ну і на нашым падкасці таксама. А навіна пра тое, што карыстальнік Клод атрымаў рахунак на 16 мільёнаў даляраў, хаця карыстаўся бясплатным тарыфам. Ну, у яго на рахунку, напэўна, не было столькі грошай. Гэта так. Ну, камусьці трэба плаціць за ўсё гэта. Гэта карыстальнік з паўднёвай Карэі, і вось білінгавая сістэма Антропік паспрабавала спісаць з яго такую вялікую суму грошай. То бок адзін вечар там трошку, потым яшчэ трошку. І не зразумела, ну, то бок як? І гэта Антропік, як давяраць? Не, ну, уяві сабе, ты сидзіш увечары перад тэлевізарам. Тебе прыходзіць нотыфікацыя, так, 16,6 мільёнаў даляраў, калі ласачка. Можа, я прадала ўсю сваю маёмасць, усё, нырку дзве, у мяне на рахунку вось гэтыя грошы ёсць, у мяне раз, і іх спісаў Антропік. А мы так любім Антропік, хвалім заўсёды. Памылкі паўсюль здараюцца, ну. Покажи мне хоць адзін праграмны прадукт. Так, добра, калі мы гаворым пра роботаў, которые ходзяць, прыбіраюць, можа здарыцца памылка, мяне задусіць, як верыць тэхналогіям, як пачувацца камфортна? Ну, не пашансіла. Не, ну просто ты разумееш, мы ідзем у той бок, так, мы ўжо гэта не спынім. Вы ідзіце ў той бок. Я бабуляй стаю тут і здзіўляюся. Ну так, але я не бачыў ніводнага праграмнага прадукту, у якім не было праблем з білінгам, асабліва калі у вас ёсць білінг, так, то ну гэта. Але што, калі ў цябе няма грошай, няма праблем, атрымліваецца. Ну так. Моваецца так. Осторожна, дзверы зачыняюцца, вы ідзіце не ў той бок. Так. Таму цікава, але нічога супер незвычайнага. А Антропік неяк адрэагаваў на гэта? Я думаю, што просто. Ну яны ж высакародныя, я уяўляла б нейкі жэст. Да нічога яна не высакародная, ну все яны уже там. Ну скажы, давай моцна скажы, як ёсць. Все яны дадзеныя гэтыя выкарыстоўваюць, знаеш, як ходзяць, і потым Пентагону адлікі робяць. І Пентагон выкарыстоўваў 4 мадэлі, адна з іх грок, якія яшчэ 3. Ну гэта ж відавочна OpenAI-аўскі, антропікаўскі, ну все там на мазі. Ніякая гэта не кампанія дабрачыннасці. Нема кампаніі дабрачыннасці ў штучным інтэлекце. Так яны робяць працу ў накірунку этыкі, але ну, блин. Ну, гэта адзін аддзел, так? А іншы аддзел у гэты час супрацоўнічаюць з Пентагонам. Гэта так. Але ў нас ёсць Містраль AI, які вельмі этычны і добры, і экалагічны. Таму, калі ласачка. Ой, у наступных выпусках 100% вы зноў пераабуецеся і скажаце па-іншаму, бо па Антропік спявалі дыфірамбы. Ну, ўсё змяняецца. Добра, перад перапынкам, перад тым, як мы зможам з вами больш нефармальна паразмаўляць, калі у вас ёсць нейкія пытанні, я распавяду апошнюю навіну. Яна таксама пра Еўропу, бо я прыношу звычайна навіны пра Еўропу, і у нас, канешне, з'явілася суверэнная ШАІ-платформа. У нас можа з'яўляцца ўсё, што заўгодна, акрамя добрых мадэляў у Еўропе. Это маё меркаванне. Так, Лёш. Вось, значыцца, EU Stella пазіцыянуецца як еўрапейская альтэрнатыва амерыканскім ШАІ-сервісам. Дадзеныя павінны заставацца пад еўрапейскім кантролем, запыты не выкарыстоўвацца да навучання без згоды. Карацей, ўсё, што мы з вами ведаем, так як працуюць усе бясплатныя тарыфы ў Claude, ChatGPT і так далей. Вось з'явілася такая платформа ў Еўропе. Зноў ж такі, ідэя класная, правда? Экалагічная, як мы кажам. І ўсё такое, але што ў гэтай платформе, якія мадэлі могуць выкарыстоўвацца, ці хтосьці будзе гэтым карыстацца, пакуль я не бачу. На жаль, усе людзі, з якімі я толькі не размаўляў,
все карыстаюцца ChatGPT, OpenAI, Claude, Anthropic і вось гэтыя все назвы, а не Mistral. Я калісьці, дарэчы, распавядаў у адным з выпускаў, я хадзіў на хакатон у Амстэрдаме, які называўся... Добра, я не памятаю, як ён называўся, але ідэя была ў тым, што трэба выкарыстоўваць толькі еўрапейскія тэхналогіі. То бок вы з нуля пішаце код, выкарыстоўваючы там Mistral ці некую яшчэ экзатычную мадэль. Потым вы робіце деплоймент, таксама выкарыстоўваючы такі ж і прадукт. Так, давай менш гэтых тэрмінаў сваіх задроцкіх. Добра, але я хочу сказаць, што досвед быў не самы прыемны, і наколькі я ведаю, пакуль, на жаль, нічога там не змянілася. Што цікава ў гэтым праекце, про які ты распавядаў, яны выкарыстоўваюць мадэлі з адкрытымі вагамі. То бок не адкрытыя цалкам мадэлі. Там напісана ў статці мадэлі з адкрытымі вагамі, а гэта могуць быць і кітайскія мадэлі. То бок мадэль з адкрытымі вагамі не раўно мадэль адкрытая, бо адкрытая мадэль гэта мадэль... Адкрытыя вагі гэта значыцца, што ты можаш спампаваць мадэль і запусціць у сябе на жалезе. Але ты не ведаеш, на якіх дадзеных яна навучалася, і ты не ведаеш, якімі інструментамі яна навучалі. Каб мадэль была адкрытая, трэба яшчэ, каб дадзеныя былі даступныя. І інструменты. Open weight мадэлі з адкрытымі вагамі мадэлі гэта ўсе кітайскія мадэлі. Таму магчыма, яны там выкарыстоўваюць кітайскія гэтыя мадэлі. Ну даже не порадавацца, ну. Карацей, з'явілася новая шыі платформа. Скора, напэўна, з'явіцца яшчэ новы шыі акт, і зажывем мы з вами. На гэтым мы робім перапынак. У нас яшчэ, канешне, шмат сторонах сцэнара, але всім трэба... людзей. Ну. Так, всім трэба папіць вадзічкі, падзарядзіць ноўты. Мы застаемся тут у менш такім менш афіцыйным фармаце. Калі ласка, падымайце рукі, калі у вас ёсць мы не былі ў афіцыйным фармаце. Так? Ну добра. Калі вы хочаце пра нешта паразмаўляць, калі вас нешта цікавіла, мы рады адказаць на ваши пытанні. Ну, гэта не пытанне, але хацела сказаць пра свой досвед. Я вельмі моцна карыстаюся чатам. Я аплаціла на гэты курс, не ведаю, як ён там называецца. Дык вось аднойчы я задала пытанне, але быў адказ такі непоўны. І тады я рашыла зрабіць эксперымент. І говорю, мой ты даражэнькі, ты ведаеш, як мне трэба гэта інфармацыя. Ты ведаеш, ты, можа, дружочак, нікога ж у мяне болей ж няма. Ты не спешы, ты вельмі добра падумай. Ты ведаеш, ну гэта смерць. Вот мне трэба гэта інфармацыя. І говорю, добра падумай, добра падумай. І ведаеце, што напісана? Думаю. 30, разумеете, дума 30 секунд. Это что для чата GPT? Но зато якую інфармацію он мне выдав. Усё ты так докладно. Я говорю, ось бачиш, як ти захотів. Ти бачиш, як ти мене виручив, ти мой дороженький. Я кажу, Елена Петровна, меня не называют. Я старался. И вы в черговый раз, ну, значит, вы мне говорите, я буду думать, как вас не подвесить в черговый раз. И вот таким чином. Оказывается, и до штучного интеллекта так само трэба по-чалавечаму адносіцца. І ён зробіць сабе, аддаць усю такую інфармацыю, якая сабе падобна. А як вам так трэба будзе кожны раз ему вось так прасіць? Ці не будзеце вы яго праз нейкі пэўны час лічыць, што нейкі дурненькі, бо кожны раз трэба цябе так упрашваць. Ну нібыта ўжо павінен. Не, вы яго можете распесціць проста, ён прывыкне. Так, ну я таксама вучуся, але я гавару, калі мне трэба нейкая інфармацыя, я гавару, да ты ж зараз думай, не спяшы. Я дадаю гэта, і ён піша, я думаю. Я думаю. Ну, сапраўды, ну, тэхнічна так працуе, калі ты просіш нейрасеткі падумаць, калі ты просіш іх... Яшчэ, калі ты з імі размаўляеш звычайнай мовай, як мы распавядалі, то нейрасеткі лепей адказваюць, бо для іх гэта маркер таго, што яны ў дыялогу знаходзяцца. А на дыялогах, звычайна, калі дыялогі ў навучальнай выбарцы, звычайна утрымліваюць больш якасныя адказы. Спадарня Алена, дзякуй вялікі, што падзяліліся. Гэта вельмі мілая гісторыя. Так, ну, чалавек самастойна дайшоў да звычайна пагражаюць, звычайна кажуць, пішы там вось так-небудзь. Мы можам смяяцца так, але навучаўся штучны інтэлект на інфармацыі, створанай чалавекам, таму, канешне, такія кур'ёзныя дыялогі таксама здараюцца. Ці ёсць яшчэ нейкія думкі, пытанні, гісторыі, як вы заставілі нешта штучны інтэлект зрабіць? У меня есть пытанне да хлопцаў. На вашу конечно, пошла нафиг. Да. На вашу думку, хто больш разоў адціснецца ад зямлі? Fable ад Anthropic, так. Сол ад OpenAI ці Эмілька ад Беларусі? Ну, блин, хорош.
Я вам вина налью. Прогиб залічаны. А у нас есть призы на найлепшае пытанне? У тебе 9 призов, нагадаю. Все 9 туды. І бутэлька вина. Навечно твоим застаецца толькі тое, што ты аддаў, так што ўсё аддам. Усё, што прывезла. Клас, класнае пытанне. Эмільку любім, таму ніякі шаі. Так а адказ патрэбен сур'ёзны ці... Ну, калі сур'ёзна, шаі, канешне, больш аціснецца за любога чалавека. Ну, таму што шаі аціскацца будзе ў фізычным увасабленні робата, а роботы на сённяшні момант могуць аціскацца бясконца. Толькі электрычнасць падавай. Просто ты шаі любіш найбольш. Канешне. Канешне, шаі маё любімае. З'ездзіў в Амерыку, ўсё цяпер ужо. Нічога з ім не зрабіць. Добра, яшчэ пытанні, думкі. Усе сікаць хацяць. Ну, так а мы не адпускаем, атрымліваецца, людзей. Мы не адпускаем. Калі хочаце, можаце схадзіць на прагулку. Калі не, то мы насамрэч працягнем. Ой, я вам зайздрошчу, дарэчы. Ось, это добрая ідэя, так. Добрых сноў. Там. Дарэчы, пад наш падкаст вельмі добра спаць, мне казалі. Так, у нас быў, я ўжо пра гэта неяк узгадвала, у нас ёсць слухач, который слухае нас 15 хвілін перад сном. Як калыханку. І нічога не памятае. Это вельмі міла. А гэта, дарэчы, Нічога не памятае, гэта Лёша. 2 тыдні. 2 тыдні, слухаць. Пытанне. Можна мікрафон? Дзе там у нас мікрафон? Дзякуй. Мікрафон, мой любімый. Я памятаю, нейкі час таму вы казалі, што у беларускую мову лепш умее Gemini. Ці штосьці змянілася з тых часоў, і якая зараз будзе рэкамендацыя? Я просто адкуль маё пытанне. Я, карыстаючыся парадамі, вырашыў згенераваць сабе падкасты на тэмы, якія мяне цікавяць, на базе артыкулу. А якія тэмы вас цікавяць? Ой, гэта... Ну, давайте одну. Гэта ж нешта забароненае? Не, гэта была інжынерія нейкая, там, прыклад прамысловай інжынеріі, які пераносіўся кудысьці там на айцішныя праекты. І я згенераваў спачатку па-ангельску, паслухаў гэта ўсё, а потым знайшоў у ноутбук LM кнопачку, гузік такі, згенеруй мне па-беларуску. Я такі, о, па-беларуску, давай. І, шчыра кажучы, я спачатку вельмі моцна смяяўся, потому што ён згенераваў, але гэта такі класічны, такі айцішны беларускі. Такая спачатку трасянка беларуска-руская, а потым беларуска-украінская пад канец дыскусіі, калі ўжо ўсе напівасілись. Вось. І вяртаючыся да пытання, з досведа вашага, што і якая з мадэляў, якая з тэхналогіяў зараз лепш умее беларускую? Ну, давайте па чарзе, давай. Так, як я Gemini раю, да выхада Fable 5 і новых мадэляў солу прыватнасці, Gemini сапраўды лепей працаваў з беларускімі тэкстамі творчымі, я так скажу. Бо беларуская мова прыблізна аднолькавая там была, часам гэтыя сеткі збіваліся крышачку на украінскую мову. З Fable 6 я GPT-5.6 я яшчэ просто не паспрабаваў моцна папрацаваць, таму не магу сказаць, але яна хутчэй за ўсё будзе працаваць нават лепей, чым Fable 6. Fable 5. Так вось Fable 5 з беларускай мовай працуе выдатна. Ён, па-першае, беларускаю яго ён пачаў выпраўляць памылкі. Я з ім шмат працаваў, каб зрабіць адзін творчы праект для сетевир.art. Можете паглядзець. Сетевир.art — гэта праект па маёй музыцы. Усе тэксты там прапрацоўваў Fable 5. То бок я даваў яму ідэю, ён прапрацоўваў. Ён знаходзіў памылкі, якія некаторыя мае знаёмыя з лінгвістычнай адукацыяй не бачылі, па-першае. Па-другое, ён выдатна размаўляў на беларускай, ён усё разумеў, і ён часцяком нават мяне падбадрываў. Я пішу на ракаўскім слэнгу беларускім, там у нас ёсць словы, якіх нідзе няма. І аднойчы ён мне напісаў, што вось гэта памылка, такога слова не існуе, але гэта твой ракаўскі акцэнт, беражы яго. Это суперміла. Вось. І больш за тое, з Fable 5 я праграмую шмат, і раней я праграмаваў на ангельскай мове, бо нібыта, калі ты на ангельскай праграмуеш, то ён не так збіваецца ў кодзе. Апошні месяц я просто забіў, я даю каманды па-беларуску, і код выдатна пішацца, вялікія праекты адносна, няма якая розніца. Таму з Fable 5 я не адчуваю наогул розніцы між мовамі, з беларускай працуе класна, і памылак няма, і украінізмаў я таксама не бачу. Супер, дзякуй. А сцэнар дзе створаны?
Сцэнар створаны праз GPT 5.6 Sol. До рэчы, вельмі грамотна ўсё там. Так, у сцэнары таксама не памылак амаль што няма. Ён без душы Дарэчы, атрымліваецца. са сцэнаром цікава. Я не распавёў гэтую гісторыю, калі пра Fable распавядаў, Распавядзі. пра GPT 5.6. Это справа ў тым, што мы сцэнары ведзем у Google Drive, у Google Доках. І Anthropic з Cloud мадэлямі, ты можаш падключыць свой Google Drive, але ён не можа правіць файлы, рэдагаваць. Ён можа толькі іх счытваць. А чат GPT можа правіць файлы. Ну, неяк так склалася, што яны реалізавалі гэты функцыянал. І звычайна, як мы сцэнар складаем, звычайна ребята збіраюць да запісу па 6-7 спасылак. Я збіраю, усе гэтыя спасылкі мы скидываем у Telegram. Потым я гэтыя спасылкі беру і адна па адной хожу ў інтэрнэт, читаю, што там за навіна, прашу зрабіць самарызацыю, Пішаш у чат, што за фігня, а не навіна. Перенашу гэту інфармацыю ў Google Doc файлік. У Google Doc файліку у нас усе навіны азначаныя колерам розным, у Эмількі адзін колер, у мяне свой, уже не трэці. Карацей, усе навіны праглядаю, перанашу ў файл, раблю самарызацыю, каб вы маглі падчас падкасту прачытаць. І яшчэ я іх фармірую так, каб больш-менш мы аднародна размаўлялі, каб не было такога, што там Женя 5 навін запар чытае, Эмілька 2, я там 2. Не, ну вы бясконца бывае гаворыць. І гэтым разам не было часу, шчыра кажучы. У нас там форс-мажор быў яшчэ, калі мы Піва пілі ўчора у нас доўга. машына зламалася, не было часу падрыхтавацца. І пакуль машына была зломаная, я у чат GPT даў доступ до майго Google Drive, скінуў проста спасылкі нашыя у чат GPT і папрасіў мадэль, сказаў, што гэта спасылкі да нашага падкасту, вось гэтыя спасылкі ад Жэні вядоўцы, гэта ад Эмілі, гэта ад Алексея, схадзіў конкретную тэчку на маім Google Drive, паглядзі, як выглядаюць падкасты, сцэнары для падкасту, і ствары такі ж сцэнар да новага падкасту. А ты не баяўся даваць доступ? Ён пайшоў на гадзіну, ён павярнуў спачатку сцэнарыю, якім былі толькі спасылкі, і чамусьці Эмілька ён себе колерам не вылучыў. Але ён растусаваўся все тэмы вельмі добра. Мне там толькі літаральна 2 тэмы прыйшлося перазмясціць. І другім запытам я папрасіў, кажу, ну спасылак мала, зрабі яшчэ самарызацыю. Ён яшчэ на гадзіну пайшоў, знайшоў змест навінаў, знайшоў арыгіналы навінаў, таму што у нас часцяком навіны ідуць з DFBY, а DFBY гэта бывае не арыгінальна навіна, ці нават яны не пакідаюць спасылкі. Карацей, ён зрабіў мою працу за 2 гадзіны, на якую я сам вытрачаў раней там 2-3 гадзіны і даволі якасна. Мяне гэта здзівіла. Першы раз вось Так, Шаі напісаў якасны сцэнар. Пра доступ. Ты не баяўся даць яму доступ і ў цэлым гэта бяспечна даваць доступ? Ну, гэта небяспечна, калі у тебе там файлы нейкія, за якія ты хвалюешся, што яны прападуць, але мой Google Drive... Ён не можа нічога, напрыклад, выдаліць выпадкова? Можа. Выпадкова, але такога ўжо мала здараецца. Але здараецца. Ну, я не чуў гучных гісторый. Можа быць, я потым знайду, што ў мяне толькі сцэнары на Google Drive засталіся нашы. Самае важнае. Але якщо ёсць карзіна, сметніца, можна са сметніцы аднавіць. Я бачу там яшчэ пытанне перад тым, як вы яго задаце. У нас, напрыклад, на працы працуе так. Мы таксама, у нас нельга даваць доступ клоду да галоўнага Google Drive, але мы стварылі аддзельны Google Drive, які Шаі Google Drive, дзе ў нас няма PII, Personal Identifiable Information, то бок няма прыватных дадзеных кліентаў, і агулам туды мы далі доступ клоду і працуем. Ну, просто раней можна было сцэнар так зрабіць з дапамогай Шаі, але мне трэба было б напісаць здаравенны абвес праграмны, растлумачыць, што за чым трэба было рабіць. А тут я просто скінуў спасылкі і просто нават голасам мог сказаць: «Эй, ой, там прыклад зрабі». Натуральна так і сказаць: «Эй, там прыклад зрабі». Спадарня Алена табе расказала, як трэба размаўляць, якое гэй, ну. То бок гэты шлях да працы, якая карысная, ён скараціўся літаральна да каманды як чалавеку, не каманда, гэта афігець. То бок цяпер так. Ну і гэта ў тым ліку, таму што мы па-чалавечы, Лёш, Крылас. Па-чалавечы размаўляць. Добра. Па-ракаўску. Добра. Наступнае пытанне, Крылас. У мяне, хочацца все не пытанне, а працяг папярэдняга пытання, бо я, можа, так трохі ускрыюся. Працісканне. Не першы раз просто вы узгадалі ў сваім выпуску пра разумную калонку «Холас». Я на гэтым праекце прадуктовы дызайнер. Волонтера, так. Голас класны праект. Так, мы працуем над ім і мы выкарыстоўваем так, мы выкарыстоўваем Gemini. І ён з такім, ну, для беларускай мовы мы гэта выкарыстоўваем, і так, мы зараз, у нас такая закрытае бета-тэставанне перад адкрытым, ачывішся, выбачайце, просто мовы ўжо міксуюцца. Ну, відавочна. Так, відавочна, дзякую. І так, у ёй ёсць такая украінская, польская, часам казахская, мы так над ім сцябёмся, напрыклад, там
голас Бамблбі яго Wake World, там Бамблбі працягні I'm blue, да будзі да будай, і он такой да будзі да будай, да будзі да будай. Ну, карацей, А вы там весяліцеся. ну, трэба тэставаць з розных момантаў, не толькі прамыя. Ну, Эй, голос, якое надвор'е на вуліцы? I'm blue, да будзі, да будай. Все пытанні адказ. але вельмі смешна. І хацела проста скарыстацца, можа, яшчэ раз сітуацыяй. І мы, акрамя голасу, у нас ёсць сайт, праект называецца Sonora, і мы зараз збіраем грошы для того, каб запісаць якасны беларускі датасет. Сайт-праект — гэта праект, які робіцца ў паралелі. Гэта яшчэ адзін як бы праект ад гэтых, ну, гэта ініцыятывы. Адна працуе над калонкай, другая на тым, каб зрабіць якасную беларускую мову у штучным інтэлекце, і вы збіраем якраз такі грошы на тое, каб запісаць гэта, і ўжо шукаем дыктара, сабралі некаторую суму на гронцы, і ўжо шукаем дыктара, каб былі нармальныя націскі, была нармальная размова, і каб это была якасная беларуская мова з усімі памягчэннямі і так далей. Наш падкаст упершыню выкарысталі, каб прарэкламавацца. У мяне ёсць пытанне, і зараз. Але так, цікавы вось досвед, Лёша, што ты выкарыстоўваеш іншую. Я думаю, што якраз такі Ян, які вось галоўны гэтай ініцыятывы, ён сёння ўвечары прыедзе. Я думаю, трэба будзе з ім якраз такі падзяліцца. Вы ж выкарыстоўваеце галасавы рухавік. У нас, ну так, ёсць speech to text і text to speech. У нас две. Наколькі я памятаю, а у OpenAI яны выклацілі недавно новае вырашэнне галасавое, але яно будзе нашмат даражэйшае, напэўна. У нас две мадэлі. Адна speech to text, другая text to speech. Атрымаецца, што слова секс прагучала. Speech to text як бы можна якраз такі выкарыстоўваць, я думаю. Цікава, трэба празмаўляць. Так, дзякую. Дзякую. Все, дзякую, я выкарыстаў ваш эфір. Мы цябе любім. Яшчэ пытанні, яшчэ заўвагі. Так. Яшчэ рэклама. Добрый дзень. Прывітанне. А якую мадэлі лепей выкарыстоўваць, каб тебе Пентагон хутчэй заўважыў, ладкавацца на працу туды? На працу? Тады табе трэба атрымаць кітайскі пашпарт, папрацаваць дзесьці ў Алібаба, і потым цябе забяруць з рукамі і нагамі туды, в Амерыку, каб ты... Цябе не выпусціць з Китая. Думка такая, што калі ўсе баяцца таго, што за імі сочыць гэта штучная інтэлігенцыя, то чаму сабе там не піарыць? І калі-небудзь нехта заўважыць цябе. Сур'ёзны адказ будзе такі. Так, хутчэй за ўсё чытаюць, але магчыма зрабіць сувязь паміж тым, што вы пішаце канкрэтна вамі, все яшчэ даволі складана, то бок дадзеныя все яшчэ выкарыстоўваюцца, але яны больш ананімізаваныя, гэта моя думка. Вось, таму магчыма пакуль это складана, але якую мадэль? Ну, грок, напэўна. Я думаю, яна найбольш шэйдзі нейкая такая мадэль, ніхто не ведае, адкуль іх грошы, бо імі нібыта ніхто не карыстаецца, так? Нейкі грок існуе, але потым мы чытаем, як бамбілі Іран, і потым мы чытаем, што, ну, грок. Нагадаю, Іран бамбілі 4 мадэлямі, просто у аднаго маска хапіла сказаць, што грок там таксама быў. Окей. А 3 астатнія мы не ведаем, правда? Я як. Так. Хацела запісаць. Добра. Рубрика «Розная», калі ласачка. Дзякуй. Для прыватнага прагаворвання промптаў з'явіліся наморднікі. Што? Вось мы з вами прыйшлі ў гэты момант. Што? Таму я сказала, што ў мяне для вас будзе падарунак на наступным годзе. І гэта не таму, што ты таксічны. Это мне кляп тады патрэбны ўжо. А пра гэта пасля. Гэта ў іншым падкасці, гэта ласкатухі. І 30 хвілін карды. Так, таму што людзі ўсё часцей працуюць з промптамі, і гэтай галасавой працы з шаі стала больш, таму калі ты ў офісе і побач з табой твае калегі, каб ім не перашкаджаць, з'явіліся вось адмысловыя маскі, ну яны сапраўды выглядаюць як наморднікі. Так, паглядзіце, будзе спасылачка, яны прям вось такія, і гэта даволі смешна. Але яны класна працуюць, то бок ты там можаш нагаворваць што заўгодна, і ўсё добра працуе, але ты нікому не замінаеш і спакойна сабе. Ну, суседзям не будзеш перашкаджаць, так, гэта самае важнае. Бо насамрэч таксама гісторыі з офіса, так, што мы сядзім насамрэч таксама побач, у нас даволі open space. Вось, і ёсць праграма, якая называецца Whisperflow, то бок па факце гэта галасавы уводы, можна таксама кодзіць, так, альбо рабіць все, што заўгодна, і гэта то, чым я карыстаюся. І насамрэч, ну,
я не буду набываць такі наморднік, але агулам Бо я тобі його подарую. так, бо мне яго падаруць Эмілія, але праблема такая ёсць. Ты сядзіш, побач сядзяць калегі, часам калегам таксама люнотна выходзіць на сазвоны, яны прямо адтуль сазваніваюцца і атрымоўваецца каша, канешне. Вось ты спрабуеш сапраўды whisper, так, то бок як это whisper па-беларуску? Шаптаць? Нашэптваць гэтыя промпты, але таксама не заўсёды все добра чутна, і потым у цябе нейкая каша замест этого промпта, што я раблю часта, гэта я прям падымаюся, іду ў нашы вось гэтыя Прыбіральню. перагаворкі, сяжу там адзін з шаі, просто нешта размаўляю, потым вяртаюся, ну то бок гэта не вельмі зручна, і все больш людзей на гэта падсаджваецца, таксама праз мяне, бо я гэта рэкламую паўсюль, хожу і кажу, як гэта класна, гэта хутчэй у 5 разоў, чым пісаць, і я баюся, што хутка все будзем сядзець у намордніках. Па-першае, прыкол у тым, што гэта навуковая праца. Так, ну, Каляна, яны выклалі гэта на Арвіксе, то бок гэта нібыта навуковая праца пра тое, як можна зрабіць маску, якую ты будзеш шаптаць, і будзе ўсё чутна. Амаль што навука і тэхніка нават. Так. Па-другое, там шаптаць трэба, так? Не, ну ты... Не, яно добра ізалюе, таму ты можаш гаварыць. Дзе яно ізалюе? Ну там так напісана. Яно ізалюе? Не, ну ты паглядзі, як яна выглядае, яна ізалюе, конечно. Не, ну, блин, там нібыта проста масачка. Яна паглынае гук для навакольнага і перадае голас у мікрафон. Да. Ну, як так, добра. Але гэта ўсё вельмі адстойна гучыць насамрэч, таму што тут мы гаворым, што трэба працаваць па 10 гадзін, у Яўгена баляць вочы, напружанне, і ў цэлым, ну, тэндэнцыя сумная. Так яшчэ ты сядзіш, працуеш 10 гадзін, стрэсуеш, і яшчэ ў намордніку гэта робіш. Не, так чакай, гэта просто пераходны момант да шунта ў голову ад маска. Там уже гаварыць не трэба будзе, ну. Што ты? Гэта вельмі сумна. Гэта сумна. А як вырашаць гэтае пытанне, Эмілія? Як вырашаць? Ферму купіць, ферму на Падляшшы, так. І гадаваць там што-небудзь, і быць шчаслівым, і раз на год прыязджаць на тутака. Ну вось, карацей, калі у вас раптам была такая праблема, ужо ёсць вырашэнне, апранаеце прыгожы наморднічак і пішаце... А вы уяўляеце, гэта вот open space, гэта здаравеннае памяшканне, дзе сядзіць сотні чалавек, і яны ўсе сядзяць у намордніках. Ну гэта ж капец. Як у найгоршых фільмах. Футурызм, ну. Так, вельмі футурыстычна выглядае. Так. Перастаньце, спыніцеся! Калі што, для нашых слухачоў, тут мы чуем цяпер ўсё горшыя варыянты, што з намі будзе. Чакай, Женя, а чаму менеджерам яшчэ такія наморднікі не прыдумалі? Вы заўсёды там сядзіце ў гэтых... Женя, дзе твой наморднік? Просто вось праграмісты сядзяць, пішуць код. Які-нибудь менеджер сядзіць побач. Ты ему кажаш, дай папрацаваць, он табе адказвае, я тут на мітинге, я вырашаю будучыню кампаніі. Да пішоў ты да дупы. Ну, чаму праграмістам гэта ў першую чаргу? Бо я сяджу на мітингу, вырашаю будучыню кампаніі. Але, зноў ж такі... Не, я да таго, што неяк жа жылі, і нармальна было. Не, мы калісьці код рукамі пісалі. Так промптаў не было неабходнасці... Просто праблема ў чым? У тым, што калі ты ў шумнай прасторы надыктоўваеш промпт, ён захоплівае слова іншых, часам бывае. Праблема не ў тым, што ты замінаеш камусьці працаваць. Не, ну ты ліку замінаеш, так? Калі вас... Так на парані наушнікі з актыўным шумом. Ну, можа, гэта некамфортна, я не хачу, каб мае промпты чулі. Таксама залежыць, што ты праграмуеш, так? Не, яны там нічога... Такого. Может, ты на працы і код свой паказваць не будзеш там менеджер? Ну, гэта глядзець, дзе я працую. Якое парнае праграмаванне? Пайшоў да дупы, сеньор. Ты што? Мой код, моя прыватнасць. З медычнай асновы, кажуць, атрафуюцца лёгкія. Не атрафіруйцеся, хлопцы, карацей, праз свае шаі. Все, будзем... Ну, цікава. Ідзем далей. У нас, значыцца, Клод дапамог знайсці крытычную дзірку ў білетнай сістэме фестываляў у ЗША. Конечно, 16 мільёнаў ён забраў у слухача з южнай, з паўднёвай Карэі. Карыстальнікаў. Квіток і дзірка такая здаравенная. А там тутака, на фэст-тутаку таком? Не, гэта ў ЗША. Так вось, насамрэч, калі вы памятаеце таксама ўсе размовы пра Клод Мітас, такая мадэль, так, это тое, пра што шмат размаўлялі, што... Клод Мітас — гэта Клод Фейбл, толькі Fable — гэта абмежаваная версія Мітаса. Так, то бок калі кампанія Anthropic стварыла мадэль Клод Мітас, яе не пусцілі ў паблік праз тое, што яна занадта магутная, у тым ліку ў кібербяспецы. То бок яна можа рабіць вось такія эксплойты, то бок яна можа знаходзіць крытычныя праблемы і рабіць вельмі шмат праблемаў. Таму на той момант яе і дагэтуль яе абмежавалі. Крытычныя ўразлівасці же, так, па-беларуску? Ну, напэўна, так. Я просто заўсёды думаў, што крытычныя ўразлівасці — гэта ж тыпу уразлівасць, можна ўразіцца і прабачыць. Не. Так вось. Вельмі цікава, што так, даследчык бяспекі пры дапамозе Клод Opus 4 і 7
якая насамрэч не супермагутная, уже давно все забыліся пра 4.7, знайшоў у сістэме, неважна, як яна называецца, у ЗША уразлівасць, якая дала доступ узроўню суперадміністратара. Тадам. Як ведаеце, гэта круто. Гэта вельмі Гэта страшна, так, бо я таксама працую, напрыклад, у праекце, дзе у мяне ёсць роля суперадміністратар, і калі падумаць, што нейкай ШАІ атрымае доступ да суперадміна ў нашай аплікацыі, ну, на гэтым агулам... Што можа? Прадаць білеты? Што ён можа? Усё можа? Усё можа. Бачыць всю інфармацыю, можа выдаліць усё, што заўгодна. Можа ствараць, ну, ты суперадмін, то бок па факце, як у суперадміну, у тебе ёсць доступ таксама да дадзеных кліента, так, ну, то бок гэта страшна. Вось, і тое, што мадэль 4.7, якая ўжо аж некалькі месяцаў, як нікому не цікавая, все яшчэ настолькі магутная, чтобы знаходзіць такія ўразлівасці, гэта страшна, і мне цікава, калі будзе такі тренд пошукаў гэтага ўсяго. Мы, калі ў ЗША былі, у нас же праграма была па штучнаму інтэлекту і кібербяспецы. Мы там размаўлялі з некаторымі топавымі кампаніямі, якія кібербяспекай займаюцца. Яны сказалі, што тренд у тым, як кібербяспека пабудавана звычайна. Ёсць так званая red, чырвоная каманда і... Белая, чорная, хіба не? А блю. Так, і блакітная каманда. Чырвоная каманда — гэта людзі, якія ламаюць сістэмы, намагаюцца штосьці скрасці, напрыклад, а сіняя каманда блакітная — гэта каманда, якая абараняе гэтыя сістэмы. Так вось, раней было так, што хакеры ці чырвоная каманда, яны ламалі сістэму, а сіняя каманда блакітная, яна знаходзіла гэтую дзірку і закрывала. І вось хуткасць зломаў, яна была не вельмі вялікая. Знайшлі нейкую вялікую дзірку, адзін раз сістэму адную сламалі, потым ва ўсіх сістэмах, якіх гэтая дзірка ёсць, гэтую дзірку закрылі, ўсіх гэта задавальняла. На сённяшні момант з дапамогай штучнага інтэлекту гэтыя хакеры, red, чырвоная каманда, яны гэтых дзірак находзяць вельмі шмат і вельмі многа, і проста блакітная каманда не паспявае закрываць гэтыя дзіркі. Дык вось сэнс у тым, што хутчэй за ўсё павінна гэтыя блакітныя каманды, людзі, якія абараняюць софт, яны павінны стаць праактыўнымі, яны павінны наперад з дапамогай штучнага інтэлекту самастойна шукаць дзіркі, то бок яны павінны яшчэ самастойна стаць red team для сябе. Так. Пакуль што, ну, маглі сабе дазволіць не быць, маглі проста чакаць, але цяпер не. Цяпер ёсць тренд, што вось абарона, яна праактыўнай становіцца. Просто праблема, якую я тут бачу, што дастаткова адзін раз зламаць суперадміна, і агулам, ну, там ужо што б ты не закрывай. Праблема больш глобальная. Праблема ў тым, што найлепшая абарона будзе ў тых, у каго найлепшая мадэль, а найлепшыя мадэлі будуць у ЗША. Не ў нас. Тадам. Ну вось. Карацей, як бачыце, мадэлі нават не Fable, не Mythos ужо здольны гэта рабіць. Таму практычная парада, калі вы працуеце ў IT, зрабіцеся самі чырвонай камандай, запусціце нейкі моцную мадэль, так, якая паходзіць па вашай кодавай базе, і вам пакажа, дзе тэарэтычна у вас праблемы, пакуль ніхто не атрымаў вашага суперадміна. Але слухай, тут же скользкая сцежка. Ты можаш быць класнай кампаніяй, ты будзеш такой вось праактыўнай блю-тім, будзеш свае дзіркі шукаць, у сябе знойдзеш, і вось ці хопіць табе этычнасці, знайшоўшы ў сябе дзірку і вытраціўшы на гэта шмат рэсурсаў і грошай, потым пайсці і ўсім кампаніям свету распавесці, што яна ёсць. Не хопіць. А тады ты становішся red team для іншых кампаній. Ну, можаш стаць. Можаш, тэарэтычна можаш стаць, але трэба камітэт, як Дэміс Хасабіс сказаў, толькі вось для кібербяспекі. Падкаст «Каласы пацярпом ШАІ» стварае камітэт. Добра. Вельмі... Долучайцеся. Пакуль вы размаўлялі, нам прыйшло паведамленне. ШАІ захапіў свет. Не, ўсё добра. Застаемся на падарожжы. Гэта да папярэдняй навіны пра маскі, што ёсць маскі для геймераў, і яны выглядаюць, ну, так жа страшна, то бок вось усё ў цябе тут закрыта, і як наморднік таксама, вельмі падобна да намордніка. Ага. У вас ёсць такія маскі? Не, мы не геймеры, не. Але то бок, і гэта ўжо... Мы без меры. Вау, Лёша клас, шлем у Лёшы. Шлем, так, ёсць шлем. Але геймерам для чаго? Каб не крычаць, каб не лаяцца гучна? Каб не фантаніць. Каб лаяцца гучна, і цябе не чулі дома і не выганялі з хаты. Не, каб на спаборніцтвах ты сваю тактыку суперніка не крычаў. Напэўна, гэта прыватнасць. Але калі ты ноччу гуляеш, напэўна, таксама зручна вельмі. Так, а што са шлемам? Са шлемам ўсё класна. Набывайце. Шлем, VR, можна ў D&D гуляць, можна розныя рэчы рабіць. Добра, Лёш, давай паразмаўляем трошкі пра Джоні Айва, які ўжо нас карміў гэтымі
абяцаннямі пра новыя нейкія гаджеты і нібыта нешта Джоні здарылася. Айв, гэта былы дызайнер вельмі знакаміты з Apple, не з Apple, з гэтых гаджетаў. з Apple, так. Так. І яны з OpenAI, з Сэмом Альтманом, у прыватнасці, гэта дырэктар OpenAI, яны ўжо гады 2 як карышаць, Так, яны выпусцілі калісьці вельмі мілы І всё, відос, дзе яны так. ходзяць у кавярню ў Сан-Франциско і і ўсё рыхтуюцца нібыта да такія, чагосьці, мы так. штосьці зробім. Вось Сэм Альтман, ён галоўны па шаі, Джон Айв, ён галоўны па дызайну. Вось штосьці гэтая парачка павінна зрабіць, і 2 гады мы намагаліся здагадацца, яны нам нічога не казалі, і ў выніку цяпер мы ведаем, што яны будуць рабіць. Яны будуць рабіць колонку «Голас». Ну, я б хацеў, канешне, каб колонку «Голас», але яны будуць рабіць галасавога асістэнта ў выглядзе колонкі, які будзе пад сабою мець чат GPT. Колонка Як збудавана, незвычайна. капец. І вось я таксама думаю, 2 гады мы чакалі, каб што мы там думалі, што гэта будуць нейкія новыя насімыя гэтыя бранзалеткі. Можа быць, гэта будзе штосьці там для распазнавання твоей чалавечнасці, якія-небудзь антэны, космас. Яны, колонку робяць. Колонку! Ну і потым яшчэ і маёр цябе будзе слухаць пра гэта. Так колонок уже гэтых хапае. Там і Алекса нам не патрэбна, выкідвайце. Ну, шмат чаго ёсць ужо. Якая колонка нафиг? Это OpenAI. Для чаго? Так, а можа вы распешчаныя, разбэшчаныя? У вас ёсць колонки дома? Не. Ну, я ведаю, што там у Беларусі шмат у каго стаіць сапраўды Яндекс Аліса. Напишите ў каментарах, што вы з гэтымі колонкамі робіце. Я просто адразу скажу, што Яндекс Аліса злівае дадзеныя ў адпаведныя органы, это трэба сказаць. Але што вы робіце з гэтымі колонкамі? На дворе, напэўна, пытаюць людзі. Ну, на дворе. Ну, у вас, у кагосьці з вас ёсць колонки, вось скажуць там. Алекса кажуць, але Алекса... З чым працаваць? Можна адчуваць сябе менш самотна, калі ў цябе колонка і на хоць што-небудзь гавора? Такая... А use case які? Што рабіць з ёю? Smart Home. Ну окей, Smart Home трэба 0,0001% чалавецтва. Добра, гэта не рэпрэзентатыўная выбарка. Давайте паразмаўляем з вами, якія юзкейсы ў галаве. Блин, наш голас сядзіць, прабач, а я тут сижу. Глядзі, так прарэкламавала, а ты тут. Не, ну давай. Голас патрэбен кожнаму беларусу, таму што гэта яшчэ іміджавы падтрымаць, і беларуская мова, яна, ну, я трэба пашыраць, там няма пытання. Не, пачакай. Просто гэта крышку дзіўна гучыць, бо як быццам бы функцыянальна ніяк, яна патрэбна таму, што падтрымліваць, таму што беларуская мова, вось таму што але практычна. Я магу накінуць, мы з табой зараз сядзім з Еўгенам у вышыванках. Практычна вышыванку насіць ці практычна насіць цішотку, якая там камерцыйна выпускаецца? Напэўна, практычнее цішотку насіць. Не, неправда. У мяне, напрыклад, суперкамфортная, у ёй не горача, яна мяне вечарам будзе грэць маё сэрца. Добра, давайте... Што яна даражэйшая, ну, для мяне крышку менш практычна, давайте паслухаем меркаванне. Таму што гэта беларуская. Не, просто я хочу сказаць пра... Мне просто цікава, гэта чапляе, таму што як быццам бы беларуская не можа быць практычным, мець функцыянальнасць, а толькі таму, што... Тут цэлы, для мяне цэлы клас... Ну, так прагучала. Цэлы клас гэтага ўсяго колонак. Яно для мяне не... Я не чапляюся. А яшчэ закрываюць крамы, і нам трэба ў гэтым, так, тут вось калі говорыць пра падтрымку, калі крамы закрываюць, мы ведаем, то вытворцаў, конечно, трэба падтрымваць. Я накидываю. Я просто, я накидываю. Ёсць когорт людзей, якім, канешне, колонкі патрэбныя. Добра. Ты ўжо сказаў, які процент. Падзяліцеся з намі, калі ласачка, вашым меркаваннем. Давай, кажы тебе мікрафон. Скажы яму, накідай яму за каўнер. Давайте так. Па-першае, першы момант, ёсць калектыўная адказнасць, а есть то есть свои ожидания, которые будете выкарыстоўваць. Першы момант, перад тым, как даць колонки на открытую бета, першае, нам трэба, каб людзі іх выкарыстоўвалі. Калі у чалавека... Не высылайце яму. Секундачку. Я так прадуктовы дызайнер, то есть я разглядала там розныя таргет audience. Як што адказвае прадуктовы дызайнер голас? Прадуктовы дызайнер, да, голаса. Таму перш за ўсё трэба, каб, канешне, добра, калі у чалавека ўжо ёсць досвед, але такіх людзей нямала. Ну, то есть немного, не шмат, так. Там сярод нас вось толькі адзін чалавек. Каб набываць колонку, каб размаўляць, але трэба натрэніроўваць гэты свой скіл. Ну, гэта вось па паводзінам. Трэба тебе просто сябе неяк прымушаць на гэта. Ці будзеш ты сябе прымушаць? Можа, не. Таму трэба паказваць некаторыя дакладныя use case. У нас ёсць 4 target audience, на которые мы арыентаваны. Першае, тое, што я бачыла, іх не шмат, гэта калі ёсць бацькі вось у Еўропе, у которых ёсць дзеці, которые размаўляюць па-беларуску. Для мяне гэта было шок.
калі я бачыла калі бацькі размаўляюць па-беларуску і дзеці размаўляюць па-беларуску у Польшы я просто яны па-расейску часам не разумеюць нават і мне гэта было просто здзіўленне вось яны адна з тых катэгорый другія гэта людзі которые вельмі цікавяцца беларускай культуры і яны просто трэба будзе паказваць ініцыяваць то как калонка часам з табой размаўляла але гэта будзе вельмі дзіўны кейс, калі ты такі ходзіш падумана такая вітанкі, давай паразмаўляем якая вось будзе рэакцыя на халер ты размаўляеш но я табе не ініцыявала я не прасіла таму перш за ўсё как бы да будзем спрабаваць паглядзець як людзі пасля адкрытай бэты на гэта адрэагуюць але трэба будзе просто для сябе змяняць для того каб размаўляць з калонкай ці гэта спрацуе ці не пабачым пасля таго як раздадзім 20 калонак і вось мой адказ дзякую табе вялікі мой адказ такі я не буду набываць гэтую калонку ад Альтмана і ад Айва таму што яна мне нафіг не патрэбна і у меня няма юзкейсаў але я набуду голас каб падтрымаць праект і магчыма праз голас праз падтрымку праекта я знайду свае юзкейсы але я ўжо буду інфраструктуры голаса. Але трэба яшчэ паказаць гэтыя юзкейсы, бо часам мы бачым калонку і проста разумець, а што з табой рабіць-то? Можа табе пажартаваць? Дарэчы, яшчэ адзін такі вось промпт, каляда будзе дабудай, мы там елі торт, яна проста нешта такая, што это такое? Мы такія, торт ядзім. Торт? Я такой, распавядзі, як ты еш торт. Які смачны торт, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Толькі шкада, што ён віртуальны. Все, заканчиваю эфир. Я так само, у меня есть, я вспомнил один из юзкейсов, у меня есть тетя, якой 75 год, вось ёй все интерфейсы, акрамя голосового, менш зручныя. Так, телефон занадта маленькі, камп'ютер занадта складаны, бо там нешта зашмат усяго. Планшет яшчэ больш-менш насамрэч, бо гэта нешта пасярэдзіне, але вось галасавы асістэнт найбольш зручны. У мяне яшчэ тады пытанне будзе вось мы разабраліся што ёсць кагорта каму гэта будзе зручна мне да цябе Эмілька пытання рыхтуйся ты у нас просто адзіная ён будзе накідваць не буду накідаць хаця ты бы пра дзяцей давай так блин не добра ведаеш ты бы дзіцёнка свайго пакінула сам насам з калонкай з вашай калонкай нашай беларускай так дарэчы калі вось гэта прагучала мне гэта супер спадабалася тому что дзеці у мяне дачка яна выдатна размаўляе па-беларуску і калі ніхто не замінае нідзе вось расійская мова не гучыць побач там то гэта чыстая беларуская мова як толькі штосьці дзесьці хтосьці нават калі дзеці беларускамоўныя і ўзровень добры яны паміж сабой часта пераключаюцца на расійскую мову то бок як быццам бы просто трэба, каб вось беларуская мова гучала дзесьці, каб яна чула і не абавязкова гэта пра размову і тады гэта вельмі стымулявала б і натхняла, каб і дзіця больш карысталася беларускай мовай, таму што яно абсалютна роўна і польская і расійская і беларуская, але пытанне толькі што колькі яна яшчэ чуе, але я не магу, напрыклад, размаўляць увесь час, так? Таму так, я б, канешне, задавальненнем. Калі ласачка, пытанне у нас ёсць. То бок вы маеце на ўвазе, што калонка будзе як здесь такая радыёкропка висела, которая увесь час по-беларуску нешта, некие беларускае радыё, там апошнія навіны, там потом трансляцыя. Не ведаеце, ёсць толькі контенту, на жаль, по-беларуску, там асабліва для дзетак. Але яго можна згенераваць. Так. Зараз, секундачку. Просто по нашему досвіду, не толькі як бы, наших давайте четвертый стул поставим. Наших супрацоўнікаў, тых, хто працуюць, ёсць таксама дзеці, яны размаўляюць па-беларуску, і ёсць такі, мы так наглядалі, што дзеці вельмі актыўна размаўляюць з калонкай, і яны вельмі хутка навучаюцца, і яны быццам, я не ведаю, дарослым трэба неяк сябе пераламаць. А дзеці это просто такое пачаў я з ней размаўляць і я не ведаю ці мы можам зараз ідэнтыфікаваць дарослы голас і дзяцінскі каб контент так трохі адрозніўся і як стыль адказу але дзеці прям як быццам бы сябе не то што сябра або нехта хто калі ёсць гульнявы момант то канешне дзіця будзе яны вельмі актыўна размаўляюць з халонкай. Там ёсць праблемка, як толькі вы пачнеце дэтэктаваць гэта дзіцячы голас ці не даваць дзецям крыху іншы контент, то на вас адразу кладзецца адказнасць за ўсё тое, што дзеці з вашай нейрасеткай пад калонкай робяць. А пакуль вы не робіце гэтай розніцы, то юрыдычна, я так думаю, можна заўсёды сказаць, што гэта бацькі выкарыстоўвалі, далі дзецям, а ў нас няма сервісу для дзяцей. Мы просто размаўлялі аб гэтым, таму што могуць быць розныя людзі сям'і выкарыстоўваць калонку.
хлопцы казалі, што нібы гэта магчыма, але гэта вельмі пакуль складана вось гэта зрабіць. Таму пакуль у нас адзінкавы так аднолькавы контент і ну спрацоўвае яна дарэчы аднолькава. Клас, дзякуй. Можна ласка мікрафончык вось там. Я пакуль толькі скажу Наста, мне вельмі падабаецца які падыход у вас у выбары узору для маўлення, то бок я ведаю як адбіраюцца людзі, которые з іх на вас сёння нам туды будуць. Так, і там вельмі сур'ёзны падыход, класна, я калі паглядзела, пачытала, вау. На маўленне якіх будзе вучыцца. Так, клас, гэта... Добра, давайте хтосьці хацеў яшчэ дадаць. Дарэчы, юзкейсе. Зараз, калі набываеш новую машину, то ёсць супер базовая версія, там ужо няма мультымедыа. Только утрымальнік такі для мобільнага телефона. І вось ты можаце зрабіць адразу у корпусе, як мобільны телефон, каб пасаваў да машыны, і размаўляй. Стаіш сабе ў пробках па гадзіне ў адзін бок, і размаўляй, і выкарыстоўвай. Я тады накіну все ж таки яшчэ і нам на стол. Давай. А навошта мне колонка тады для гэтага, як я гэта з телефона з чатам GPT раблю? У меня там галасавы дапаможнік, я з ім размаўляю. Але забачце, нават да той пары яшчэ ў Android і ў Android Auto і ў Apple Auto яшчэ няма чата GPT, ніхто не дадаў. У телефоне ёсць, я по Bluetooth падключаю до сваёй машыны і размаўляю, все. Нема праблем. Я б только о юзкейсе размаўляю. Але вымаўленне там не такое. Не, конечно. Там... Не беларускае, да. Адразу дадаць да Android Auto. Там уже есть. Так, я дзесьці бачу, ці то быў шорт, ці то быў Reels, дзе, падаецца, ёсць такая колонка, можа, гэта Аліса, я не ведаю, дзе таксама ёсць абмежаванне па ўзросце, калі дзіцячы голас, то оно не включае нейкую музыку, ці там нешта, і дзіцёнак такім голасам кажа, включи мне пошлую Моллі, ці нешта такое. І оно включае, і агулам дзіцёнак сабе насалоджваецца. А мы сканчваем дыскусійны формат. Пачакай, і тут яшчэ у вас было пытанне, ці мне падалося? Так, мы пераходзім больш у формат падкаста, ці вяртаемся ў формат падкаста. Эмілія, давай працягнем далей. Цяпер усе навіны, которые я бачу пра роботаў, я думаю пра цябе, Евген, так што лічы, гэта таксама для мяне. Навіна, так, таму што гэта навіна пра тое, што з'явіліся, мы ўжо абмяркоўвалі самых розных роботаў, іх выгляд тое, якімі яны могуць быць, а тут уявіце мяккая рыбка-робот, то бок і яно класна выглядае, не палянуйцеся, паглядзіце, то бок яна вельмі плаўна, проста перамяшчаецца па прасторы, плавае, яна падобная да маленькага кіта, не ведаю, яна такая беленькая, і яна цябе не палохае, тому што калі я гляжу на робота, якога вы хацелі, каб ён вам ложак запраўляў, там прыбіраў, я думаю, што мне будзе дусіць. А калі гэта рыбка плавае, ну што мне зробіць рыбка, то бок мне ёй будзе спакайней, камфортней, і такая рыбка-робот з'явілася. І яна можа ложак засцеліць. Я не думаю, што. Ой, занадта калі кароткія ручкі, і што яна можа зрабіць? Ну, Евгенія, ну справішся ты неяк з гэтым ложкам сваім, ну... Не, ну у роботаў павінна быць нейкае карыснае выкарыстанне. Што гэта рыбка робіць? Пачакайце, я вам скажу. Давайте падумаем. Яна можа... Яна плавае па прасторы. Гэта як паветраны шарик такі, які можа самастойна плаваць у нейкім кірунку. І там адно з прымяненняў у гэтай працы было напісана, што ён можа вас будзіць, напрыклад. Вось бы існавала нейкі іншы механізм. Падлетае воблачка і так... Вставай! Ведаеш, вось аўтары бачаць патэнцыял у сацыяльных роботах, хатніх кампаньёнах і інтэрактыўных інсталяцыях. Карацей, чаго толькі капіталізм з імі проста камфортней, прыемней, калі чалавек баіцца робота, то але так, што з ім яшчэ можна рабіць? Уміляцца, ён можа ўплываць на твой эмацыйны тон, настрой. Ну так, вось я не хачу кота, хачу... Хочаш рыбку шаі? Не, ну гэта ж робот, які лётае, ён лётае там на, я не памятаю, на якім газе, але туды... На тым, які тебе задусіць. Узрываць можна. Не, я пра тое, што туды не ўмясціш вялікі нейкі апарат, які будзе рабіць шмат чаго. Это не будзе сабака ці кот. Калонку туды можна змясціць? Во, все, мы знайшлі вырашэнне. Ідзем далей. У Беларусі запрацавалі беспілотныя грузавікі з шаі. Электрогрузавікі з шаі. Насамрэч так, даволі прыемная навіна. Я прям пачытаў, паглядзеў таксама фотачкі. Канешне, гэта яшчэ не на публічных дарогах, гэта склад. Я нават не памятаю, ці у нас тут ёсць назва прадпрыемства. Добраном. А, Добраном, так, добра. Все вось гэтыя... Добра. Вось, і цікава, што ў іх на складах ужо ездзяць такія машыны, якія паміж
кропкамі на складзе перавозіць прадукты. Ёсць, канешне, аператары, якія сочаць, каб все было добра, але агулам машыны могуць разумець ужо, што перамяшчаецца, што перад імі, што збоку, хто павінен праехаць першым. Мне падаецца цікавы досвед. 100% кітайская тэхналогія, якая перавезена напрямкі з Китая, але цікава. Так, у Злучаных Штатах ездзяць, конечно, але мы конкретно кажам про Беларусь. Тут, конечно, можна сказаць, колькі працоўных месцаў гэта забіла, так, ці не зрабіла, але вось гэтая тэхналогія дайшла ўжо і да Добранома. Гэтыя машыны, дарэчы, з Расіі экспартуюцца кампанія Вакарга. Так, і там лейблачка наклеена паверх кітайскай, я ведаю. Так. Ну так. Але, слухайце, памятаеце, мы абмяркоўвалі, што у нас там уводзяць спрошчаныя правілы па ўвозу робатаў у Беларусь, данацыі, можа гэта таксама зараз будзе працаваць, так, будзе больш машын. Яны пішуць, што адзін аператар можа дыстанцыйна кантраляваць 10-12 такіх машын, сочачы за маршрутамі і ўзроўнем зарадкі. Але вось цікава, у іх QR-код на машыне, здаравейны QR-код, но у мяне у галаве не складваецца, навошта QR-код, гэта дастаткова тэхналогія старая на машыне, якая супер датчиками запиханая. Там можно просто поставить маленький датчик и считывать номер этой машины. Что? QR-код? Трэба разобрацца так глыбей у гэтай тэхналогіі, канешне, але факт ёсць факт. Вось ужо электрамашыны, вось ужо шаі, які, ну, магчыма, гэта не LLM-кі, але нейкія нейрасеткі, якія таксама сочаць, дзе хто едзе. Даволі цікава, мне падабаецца. Лёш, давай далей. Так, ладно, моя наступная навіна про тэхналогіі. А не падаецца, што многа гэтым разам пра тэхналогію? Да вы заколебали. Не, вельмі цікава, вельмі цікава. Алло, я вам прапановаў пасікаць схадзіць, вы самі тут сядзелі. Ну, все, давайте. Давай, Лёш, Але токсік. Гэта ж нам за гэта нават не плацяць, уяўляеце? А мы з ім сядзім. Давай. А мы з ім сябруем. Дзякуй. Ладно, апошняя. Ну, она такая экзістэнцыйная крышачку, напэўна. Кампанія Антропікі на часцяком тэстуюць запуск сваіх мадэляў на роботах. Ну, і не толькі на роботах. І у іх быў такі тэст, ёсць інструмент, Клод-код называецца, з дапамогай якога мы пішам код, это інструмент ад кампаніі Антропік. Яны год таму рабілі эксперымент, яны бралі робасабаку, я не памятаю, якую, хутчэй за ўсё гэта кітайскі быў юніт-3 які-небудзь, і яны Клод-коду давалі задачу запраграмаваць сабаку самастойна цалкам, каб гэтая сабака, ну, там рабіла нейкія дзеянні. І год таму і паралельна ставілі людзей, каманду людзей, якія рабілі тое ж самае. І вось год таму Клод-код, ён не мог нічога такога зрабіць, ён у сэнсе упіраўся ў нейкі паталок, ну і людзі рабілі адпаведна задачу хутчэй за штучны інтэлект. Дык вось у гэтым годзе недавно яны запусцілі новы гэты эксперымент, прычым з мадэлькай старай, гэта Opus 4.7. І цалкам без дапамогі чалавека Клод-код самастойна падключыўся да ўсіх датчыкаў, запраграмаваў усе датчыкі ў гэтага робота, і напісаў цалкам софт для гэтага робота. Гэта навіна выбітная тым, што гэта такая мара шматлікіх распрацоўшчыкаў штучнага інтэлекту, каб штучны інтэлект сам мог сябе дапрацоўваць. Гэта нават не мара, гэта мэта. Гэта мэта. І не толькі у плане софта мадэлі, каб самі сябе палепшалі, але, канешне, у плане фізычным, каб мадэлі самі для сябе маглі сваё цела запраграмаваць. Вось літаральна гэта навіна пра тое, што Клод-код смог запраграмаваць для сябе цела. Гэта цела робота. Без чалавека. Мы просто сказалі, вось табе робот, вось мы цябе падключылі кабелем да гэтага робота, далей ідзі куды хочаш, рабі што хочаш, але зрабі, каб гэтая сабака там бегала ці прыгала, ці рабіла нейкія адпаведныя рэчы. Так, потым на спіну гэтай сабакі ставіцца, памятаеш, аўтамат? Так. І яна бяжыць ужо агулам. Не, ну гэта не смех, гэта Кітай так робіць. Так Кітай ўжо робіць, так. Мы таксама ў адным з падкастаў расказвалі, нават ёсць даволі цікавае відэа, як насамрэч некалькі тыпаў роботаў, такіх звычайных, якіх мы з вами бачым у нейкіх рэклямах, да іх прычэплены у розных месцах зброя, і яны ўжо бягуць усе разам, камунікуюць паміж сабой, ім нават не патрэбны, можа быць непатрэбны інтэрнэт, то бок яны паміж сабой па лакальнай сетцы могуць абмяркоўваць, куды ісці далей і каго знішчаць. На жаль. Таму гэта ўсё было зроблена хутчэй, чым чалавечая каманда ў 20 разоў, то бок там уже людзі не будуць прачынаць. Ну так. Не змог надзейна выканаць фінальны этап. З іншага боку, для дзетак гэта класна. Так. Не, ну глядзіце, зараз можна набыць робасабачку за
$6 тысяч, ну там с доставкой с Китая. Ну, копейки. Не 6, полторы тысячи. Юни 300 коштует там 1400. Плюс доставка, ну за 3000 можно набыть себе робособаку. Дзіцёнку. Так я лепш колонку І калі раней куплю. гэтую робот-собаку было вельмі складана запраграмаваць, бо трэба было і праграмаванне ведаць, і як там гэты датчик інтэрфейса, то зараз ты просто даеш дзіцёнку клод-код, а там просто чат. Подключаеш клод-код да гэтага робота, і дзіцёнак самастойна надыктоўвае, што гэты робот павінен рабіць, і сам праграмуе голасам гэтага робота. Ну, класна. Пачакай, а адказнасць хто нясе, як што? Такая якая адказнасць? Не, ну бацькі нясуць адказнасць. Бацькі, ну так, ну а што гэтая собака Ну, так яшчэ грошы плаці, а потым яшчэ адказнасць Такая нясе. якая адказнасць? Ну, ўсё здараецца, вы ж самі сказалі. Просто я памятаю, у маім дзяцінстве была вось гэты конік, які вось так хістаўся, і гэта вось была маэль. А зараз А у Лёшы хобі-форсі. Лёша кажа, трэба заказаць робота, падключыць клод-код, божачкі. Ну, але так. Не, ну, сваім дзяцінствам маёй палкай крапіву білі, ну, цяпер што? Не, я А згодны. я глебу еў, ну, давайте. Ракаў, так. Вось, і ёсць таксама цікавы прыклад, трошачкі адыдзем ад этой тэмы. Мне калегі на працы паказваюць, якія гульні яны ствараюць разам з дзецьмі у Lavabolt ці іншых інструментах. Напэўна, цяпер ужо можна проста ў клод-код гэта рабіць. То бок, што робяць па выходных там бацькі ці матулі з дзецьмі, яны проста садзяцца і разам прыдумляюць гульню з нуля, так, якая прям спецыяльна пад гэтага дзіцёнка з тымі прынцэсамі ці, не ведаю, робатамі, якіх яны абажаюць. І гэта даволі цікава, мне падаецца, так правесці час. І гэта, напэўна, перайдзе таксама ў фізічную прастору без гэтага ніяк. Я думаю, праз год гэта... І яшчэ одна. Блин, у меня есть на IT-бороде классное интервью, але на российской, ну, у нас специалистов таких нема, с Юром Акуловским, я посылку додам, мы размовляли про секс-индустрию роботов. Так. Пикантная тема. Але там так само... Да, такі доходим. Там червоной стужечкой и про все интервью ідзе думка об тым, что праграмісты ў будучыні і людзі звычайныя, яны будуць самі праграмаваць сабе секс-ботаў, і чым лепей ты яго запраграмуеш, прабачце, але я казаў, што ў нас не для дзяцей шоу, тым больш ты атрымаеш таго, чаго табе трэба. То бок трэба быць лепшым прафесіяналам, каб атрымаць больш задавальнення? Вось так. Усе гэтыя цацкі, не толькі эратычныя, а проста ўсе гэтыя цацкі, роботы, яны будуць стымуляваць людзей, якія з імі працуюць, разбірацца больш дасканала, каб зрабіць больш дасканалую рэч для сябе. Гэта можа быць робот будаўнічы. Ты будзеш будаўніком, які будзе праграмаваць сабе гэтага робота. Гэта від матывацыі. А? Это мы пра матывацыю. Не, ну, напэўна, будуць вырашэнні, канешне, на рынку, так, якія ты зможаш проста набыць, і агулам 99% будуць карыстацца такім, але сэнс у тым, што вы зможаце набыць сабе базавую версію, якую вы зможаце сабе праз клад-код самі зрабіць так, як вы хочаце, і ці то гэта цацка такая, ці іншая, яна зробіць вам тое, што вы хочаце. А мы пераходзім з вами да этыкі. Гэта апошняя рубрыка у нашым падкасці заўсёды, бо гэта такія тэмы на паразважаць. На іх ніколі няма добрых адказаў, асабліва цяпер, калі мы з вами дзесьці ў сярэдзіне, ці я не ведаю, дзе на пачатку ўсяго гэта шыі-бума. Але пойдзем. Гэтую навіну прынёс я. Яна гучыць так. Шаі мацней б'е па занятасці старэйшых і самых маладых супрацоўнікаў. І гэта, ну, падаецца, вядома ўсім, так, што чым старэй ты становішся, тым складаней табе зразумець, што адбываецца ў свеце. Так, асабліва ў век шаі, калі гэта так хутка ўсё развіваецца, табе трэба літаральна сидзець кожны дзень і спрабаваць слухаць навіны і разумець, то, канешне, ты будзеш першым кандыдатам на тое, каб, на жаль, пайсці з фірмы, як бы мы гэтага не хацелі. Так, то бок я ўжо гляджу, напрыклад, на маіх бацькоў, якія яшчэ у веку 50 гадоў, але ім ужо складана зразумець, у сэнсе ідэю чата ім не складана зразумець, але глыбей, як гэта можа паўплываць на іх працу, як забіць іх працу хутчэй з гэтай дапамогай, ужо трошкі больш складана. І таксама, калі глядзіш на супрацоўнікаў, напрыклад, у маім офісе ў Амстэрдаме, у нас традыцыйна ёсць і праграмісты, у якім там 50 плюс год, так, і гэта, насамрэч, мне падаецца, даволі стандартна ў Еўропе. Я памятаю, у Менску было больш маладых людзей, все ж такі у гэтым. Вось, у Еўропе больш старых людзей і не старых, старэйшых людзей. Вось, і ты бачыш, што сапраўды як гэта adoption, так, то бок тое, як хутка людзі выкарыстоўваюць інструменты, ці наколькі яны падвышаюць прадуктыўнасць, моцна залежыць ад узросту. Вось, і, на жаль, тэндэнцыя такая, што... А раскажы пра даследаванне. Пра даследаванне не раскажу, але раскажу пра свой досвед. Вось, і наконт маладых людзей, тут я насамрэч менш згодны. Напрыклад, калі мы цяпер шукаем людзей, напрыклад, на нейкія праекты мы хочам знайсці сеньораў людзей, так, то людзей з вялікім досведам. Так вось цяпер у нас
матывацыя такая, гэта альбо сеньор, які сапраўды 15 год ужо робіць гэта і напэўна ведае, што трэба рабіць, альбо гэта сапраўды малады чалавек, але які у яго шаі галаўнога мозгу. Так, то бок все, што ён робіць шаі нейтив, так, то бок ён не саромеецца спытаць самыя пытанні, ён можа разабрацца ў любой тэме сам. І, напрыклад, адзін з апошніх людзей, якога мы нанялі замест сеньора, гэта вось чалавек, якому 22 гады, ён скончыў універсітэт, але тое, як хутка ён можа зразумець, што адбываецца, і тое, як хутка ён можа сам навучыцца, і насамрэч тэставае заданне ў яго было вельмі непростае, і ён палову з гэтых тэхналогій ввогуле не ведаў, але все зрабіў вельмі класна. Вось такіх людзей мы таксама наймаем. І я вам хочу сказаць, што грошай яны просяць прыкладна як сеньоры, і гэта таксама вельмі цікава. Які у вас досвед з гэтым? Ці вы бачыце ўжо, што людзей старэйшага ўзросту звальняюць праз шаі? Ці вы чулі такія гісторыі, што хтосьці не паспяваў за гэтай гонкай, якая бясконцая ўжо некалькі год? Ну, я жыву больш беларускім кантэкстам, мне падаецца, і таму там... Пакуль не асабліва. Ну, паколькі яно ўсё агулам больш павольна развіваецца, таму прама, каб там скарачэнні ці звальненні. Можа быць, эйджызм і да гэтага існаваў, ну, калі гаварыць пра людзей залатога ўзросту, але звязана з шаі, я не ведаю такіх выпадкаў. А вы? Не, гэта насамрэч добры сігнал, правда, што няма такого, што все кажуць, так, і у мяне звальнялі. Плюсы. Нейкая карэляцыя, канешне, ёсць. Яна ёсць. Звальняюць праз тое, што набіраюць тых, хто шаі карыстаецца. Хутчэй за ўсё карэляцыя карыстаюся шаі ўзрост, яна існуе. Пра што ўжо самі думаеце, ну, не будзем казаць. Але яна ёсць, але яна не напрямкі звязаная. Канешне, за ўзрост ніхто не звальняе. Звальняюць за тое, што навыкаў няма, навычак. Зразумела, канешне, бо трэба проста... На жаль, як Эмілія 10 разоў сёння падкрэсліла, трэба хутчэй, больш, бо сядзіць побач офіс, які робіць гэта так, то... Тут ёсць яшчэ праблема з маладымі іншая. Раней ўсё было перакос у адзін бок быў. Тыпу, карэляцыя з узростам падвышалася, а чым ты маладзейшы, тым больш ты можаш працы рабіць, ты такія шаі за бясплатна можаш рабіць. Падавалася, што маладыя, наадварот, у лепшым становішчы. А зараз, калі ўсім у праграмаванні кажу, калі ўсім патрэбныя суперэфектыўныя спецыялісты, у якіх за плячыма 10-15 гадоў, таму што ты павінен разумець проста здаравенны пласт, то і ў маладзейшага пакалення праблемы, бо яны не ведаюць, як вучыцца, як за вось гэты год-два набраць 15 гадоў досведу. Так, у некаторых атрымоўваецца, але гэта шмат працы, гэта амаль што так. Это амаль што нон-стоп, вы павінны пра гэта чытаць, слухаць і спрабаваць, бо толькі тэарэтычныя веды, канешне, гэтага недастаткова. Вось, але так. Найбольш у бяспецы тыя, хто ў IT ўжо нейкі час і якія, канешне, падтрымліваюць свой узровень шаі і якія не баяцца шаі, скажем так, а бачыць у гэтым хутчэй кампаньёна, які дапамагае, чым, прынамсі, у дадзены момант замену. Мне падаецца, што гэта айцішны перакос ўсё ж такі пакуль што. Ну, канешне, у асноўным так. То бок у іншых прафесіях там даволі хутка можна зразумець, што шаі можа дапамагаць табе рабіць і хуценька навучыцца гэта рабіць. Але разам з тым, гэта ж таксама можа быць добрым стымулам для таго, каб развівацца ў гэтым. Ну, то бок, цяпер са сталымі людзьмі шмат працуюць, ну, ёсць там адпаведныя праграмы, каб яны падвышалі свае кампетэнцыі ў гэтым. Таму класна, ну, то бок, больш варушыцца. Ну так. Просто у айцішцы нібыта ўсё жыццё трэба было варушыцца перад шаі, з шаі. Пачакайце, а уявіце, вось нам будзе па гадоў 60-70, вы якія будзеце цікава? Я буду роботам. А мне беларускі наш стартапер сказаў, што будзе хутка таблетка ў 60 гадоў глытаеш і адкатваешся до 30. Ведаеце? Але як... Але адкатваешся ў якім сэнсе? Ну, в сэнсе аднаўляешься, там у тебя организм... Ментально. Клетки аднаўляются до 30 гадоў. Аднаўляешься до 50 гадоў назад. Што галоўнае? Галоўнае 2 не выпіць, кажуць. Все браць чырвоную, так? Цеку там трэба браць. Добра, Лёш. Ну, апошняя навіна гэта пра тое, што людзі любяць гучна размаўляць. Это вось такія у нас навіны цяпер. Не, ну яна этычная. У нас праблема адна з найвялікшых, якая ўжо зараз існуе, гэта тое, што ўсе бачаць, што звальненне ўжо ёсць. Усе намагаюцца закрываць, заплюшчваць на гэтыя вочы, пакуль што атрымліваецца.
але звальненні нікуды не знікнуць і ніхто не кажа, што рабіць з эканомікай, таму што адкуль будуць браць грошы людзі, у якіх знікне прафесія, ніхто не кажа. І вось нарэшце сабралася група людзей, вялікая група, там уже больш за 2000 подпісаў, сярод іх 16 нобелеўскіх лаўрэатаў і просто супер крутыя людзі з універсітэтаў, акадэмікі. Дай згадаю, падпісалі... Не, выказалі заклапочанасць. Выказалі заклапочанасць. Ну, зараз зажывем. Все. Выказалі заклапочанасць, называецца гэта заклапочанасць we must act now, мы павінны дзейнічаць зараз. Скажем так, такія выказванні, подпіс, там вельмі пройдзеце, пачытайце, там вельмі простая думка. Яны кажуць, што, па-першае, ШАІ будзе нашмат больш магутным праз 10 гадоў, гэта вось база, гэта так і будзе, яны так кажуць. Яны кажуць, што гэта выклікае беспрэцэдэнтную трансфармацыю эканомікі, і ўжо сёння, па-трэцяе, дзяржавы павінны думаць, што з гэтай эканомікай рабіць. То бок яны ўпершыню, насамрэч, падпісалі акт, які заклікае падумаць, як трансфармаваць эканоміку. Пра гэта мала хто размаўляў гучна. Просто хіба ўпершыню? Вось каб цэнтралізавана пра эканоміку ўпершыню. Бо раней былі там нейкія асобныя людзі, асобныя эканамісты, якія казалі, што можна то-то зрабіць, але на ўзроўні дзяржаў размоў не было. Можа быць, гэты падпісаны акт, можа быць, ён усё ж такі зверне увагу. Так, з назвы вынікае, добра, мы павінны дзейнічаць. Як дзейнічаць? Нейкія прапановы? А як гэта ўжо дзяржава павінна вырашаць? Ну, то паглядзі, ёсць умоўны кіраўнік вялікай краіны. І ёсць там 5 чалавек эканамістаў, якія распавядаюць пра тое, што будзе з эканомікай фігня. Ёсць у гэтага кіраўніка краіны эканамісты эканамічныя, якія проста не ведаюць пра гэтых 5 людзей. І яны не ведаюць, што рабіць эканоміка. А тут хоба з'яўляецца акт, які падпісалі людзі, пра якіх ведаюць гэтыя кансультанты. Так, а з кожнага праса і так не гавораць пра гэта? Пра ўсе наступствы? Пра эканоміку мы гаворым, але нас не глядзіць Трамп. Ды не, нават не мы. Там шмат, вы ўзгадвалі кнігі, дзе апісаныя магчымыя наступствы і гэтак далей. І гэта... адная справа, калі як бы сабака проста брэша. Адная справа, калі пра гэта кажа 1000 чалавек проста звычайных, і іншая справа, калі пра гэта кажа які-нибудь эканаміст Нобелеўскай прэміі. Але кажа. Зразумела, што потым яго могуць наняць, і ён не толькі казаць будзе, ён будзе яшчэ прапаноўваць. Хутчэй за ўсё. Гэта падаецца непазбежным, правда, што нам трэба нешта рабіць, але я думаю, што будзе як заўсёды. Спачатку нешта здарыцца. Нам падаецца, што гэта непазбежна, але не нам трэба рабіць. Мы нічога з гэтым не зробім. Што мы можам з эканомікай зрабіць? А яны хаця б маюць гэтыя нейкія рычагі, каб гэта змяніць. У іх жа ёсць... Так, я тут буду трошки пессімістычным, мне падаецца, што мы пойдзем як звычайна. У нас нешта здарыцца, у нас здарыцца нейкае гіганцкае беспрацоўе, не ведаю, 15%, і толькі тады мы ўжо пачнем думаць пра нейкі базавы даход, і вось гэта ўсё. Але мы ўсё роўна ўсе памром. Я не бачу ніякай краіны, якая ў дадзены момант рэальна на ўзроўні краіны, на ўзроўні дзяржавы, нават любімыя мной Нідерлянды, я не бачу размоў на гэтыя тэмы. Хаця, зноў ж такі, ў Амстэрдаме з кожнага... Колькі ты чалавек звольніў праз ШАІ ўжо? Не, я пакуль, на шчасце, нікога не звольніў. Колькі старэйшых людзей ты звольніў? Праз тое, што яны горш карыстаюцца? Я думаў, што ты скажаш многа. Не, я пакуль нікога не звальняў, на шчасце, мы толькі наймаем, але мы ідзем у той бок, калі пра гэта трэба будзе задумацца. Але я бачу, што дзяржавы вырашаюць пакуль зусім іншыя пытанні, і, магчыма, у дадзены момант яны рэальна больш прыярытэтныя. Бо калі мы не вырашым іх, нам не будзе нават за што вырашаць наступныя праблемы, калі пачнецца калі дзяржава не будзе звяртаць на гэта ўвагу, не будзе нічога рабіць, то вось гэтыя людзі, якія падпісалі гэты акт, пачнуць прапаноўваць нешта, пачнуць паралельна рабіць сваю кар'еру палітычную, і яны прыйдуць да ўлады ў гэтых дзяржавах. Таму што калі людзям будзе нечага есці, яны ці пойдуць паліць гэтыя офісы, ці будуць абіраць людзей, якія хоць штосьці змогуць зрабіць. У Нью-Йорку зараз мэр Нью-Йорка — гэта мусульманін, які просто цікава, так. Гэта дзіўна, таму што нібыта ў ЗША мусульманін, мэр Нью-Йорку, гэта дзіўнавата гучыць насамрэч. Алёша, не. Давайте не пойдзем у той бок. Я пра тое, што там ён вельмі малады, яму там 30 з чымсьці гадоў, што таксама незвычайна. І людзі здзіўляюцца, а як так атрымалася? А ён просто выконвае тое, што напісаў. Вось і тут з'явяцца людзі, якія просто будуць, трансфармаваць эканоміку. І яны будуць... Що, чарнуха?
Карацей, этычныя пытанні, як заўсёды, складаныя, на іх няма канкрэтнага адказу. Мы пакуль з вами жывем... Што я накидываю для Так, каментараў. Лёша таксама любіць накидваць, каб нам прыйшлі, напісалі хаця б трошкі каментароў, што заўсёды прыемна. Мы з вами пакуль жывем, як я ўжо казаў, дзесьці, падаецца, пасярэдзіне, так? Бо, напрыклад, кампаніі, прынамсі тыя, якія я бачу, пра якія я чую, ўсё ж такі больш наймаюць, чым звальняюць, так, праз ШАІ. Хаця мы можам казаць так, што Мета звольніла 30 000 чалавек, але тут пытанне, колькі Мета наняла ў 2021 годзе. 150 000 чалавек, так, ну цяпер, магчыма, ўсё ж такі 30 прыйдзе зазвольніць. Карацей, не ўсе скарачэнні, пра якія мы чуем, яны, напэўна, праз ШАІ, хаця часам ШАІ выкарыстоўваецца як повод, каб звольніць людзей, але цікава, што будзе далей. Таму з гэтай апошняй навіной мы запрашаем вас падпісацца на нас, слухаць нас, прыходзіць абмяркоўваць. Нас таксама можна знайсці ў Тэлеграме і прыйсці да нас у наш сакрэтны чацік. І таксама з намі абмяркоўваць. Там 7 чалавек. Так. Станьце 8. Хто нойдзе, той нойдзе. Так. На гэтым у нас все з навінамі. Мы прапануем вам таксама час, калі вы хочаце задаць нейкія пытанні ці паспрачацца з намі. А памылачкі, верш? А памылачкі і верш? Давай памылачкі. Але я не записывала асабліва. Я запомнила па штучнаму інтэлекту, па чым? Так па мы ж штучным... казалі, будзем... Так, але у мяне толькі там 2-3. Штучным інтэлекце. Дзіцёнак. Так, калі хтосьці не разумее, што зараз адбываецца, это наша цікавая традыцыя пад канец падкаста абмяркоўваць, дзе мы налажалі ў беларускай мове, хаця мы, конечно, намагаемся, але Эмілія нас выпраўляе. Нас усіх, нас сябе таксама. Так. Па штучным інтэлекце дзіцёнак гучала, калі мы гаворым пра дзіця чалавека, гэта дзіця, не дзіцёнак. А дзіцёнак гэта? Не ведаю, можа. Чакай, дзіцё? Дзіцё, дзіця, але не дзіцёнак, няма такой формы. Ну, то бок ёсць, мы ўжываем, но гэта неправільна. І яшчэ было сабака, ён мой. А яшчэ был стул, а гэта крэсла. Эх! А гэта столь. Ну, тады ўжо... Зачыняць. І ускосны. Нам сёння больш актуальна адкаркоўваць. Закаркоўваць. Так, гэтаму чалавеку падаруначак. Ты ўзяў падарункі? Ты твои падарункі. Ну. Усім віна. Все? Нема больш памылак? Найвялікшы. Так. Дайце мікрафон гэтаму чалавеку. Чакай. Другі токсік пасля Лёшы. Я жартуем. Дзякуй, што вы ўсё запісалі. Гэта вельмі каштоўна. Зараз он будзе просто правільны. І зараз мы будзем да 15 гадзіны сядзець. Давай. Не, ну тут не так шмат. Першая распавесці, гэта украінізм, можна казаць. Распавесці украінізм? Ля-ля. Сур'ёзна? Канешне. Просто расказваць і ўсё. Фіга сабе. Далей. Не, я не спрачаюсь. Так, мы адзін аднаго норму. Зараз мы толькі нас. Не біцеся, перастаньце. Не трэба біцца на гэтым падкасце. Другое. Наступна трёп з літарай Ё, відавочна не можа быць такого слова у беларускай. Далі просто памылка ў карані пра тутака, пра тутаку, слова склоняецца. У беларускай мове назвы склоняюцца. Дзякуй. Далей з Мітрыем, правильно казаць, з метро. Гурневіч дзесьці вось так. А вось неправільна, таму што ён кажа, што яго трэба называць Дмітром. Все. Я хацеў, з кім я спрачаюся? Па полачках, правильно казаць, па паліцах. Па паліцах, не па палічках? Ну, можна па палічках. А, па палічках гэта я зараз прыйду. Далей дадзеных, у сэнсе данных. Так. І... Даныя з адной літаркай Н? Так. Далей, так, косвенна-ускосна ўжо казалі. І багахульнік, правильно казаць, блюзнер. Як яшчэ раз? Блюзнер. Это я вас багахульнікамі пастаянна называю. Блюзнер? Так, о, чакай, а ёсць слово рэлігіёзны? Рэлігіёзнік. Рэлігіёзнік. Я не філолог. Ну, гэта ж не... Гэта выдуманае намі. Вы любіце гэтае слово? Я люблю гэтае слово. І апошняе, гэта вось ужыванне слова прам. Яго няма, так? Ну, яго, па сутнасці, няма такого слова. А чым можна было б замяніць? Я не ведаю, чым так можна дакладна замяніць, але, ну, фактычна гэта слово паразіт, то бок яго ўжываць. А якое слово я праслухала? Прам. Ну, прям, ты ведаеш, такая навіна прям просто капец. А, яшчэ было, ведаеш, якое рызанула карышыць, ці штосьці такое было? Карышыць. Я асёкся, бо нема. Ну, асёкся, працягваю сябе тапіць. Давайте. Як? Кумпель кажа, што... Кумпель?
Ну, гэта з Не, польскай. ну, вельмі так. Дзякуй. Дзякуй Яшчэ вялікі. хто-нибудь? Адзінае шоу, дзе можна накідаць за каўнер. І мы вам яшчэ і Дарэчы, падзякуем. усі, хто памылачкі прапановвае, Эмілька потым кантактамі абмяняецца, і завтра мы падаруначкі дадзім, так? У меня нема столькі падарункаў, Лёша, не абяцаю всім падарункі. У меня есть 9. Добра, Эмілія, ці ёсць у цябе Яшчэ нейкі 2. пазітыўны, прыемны верш на заканчэнне нашага? Верш могу вам прачытаць, хочаце? Давай. Мы заўсёды Так і скончым, прыгожа. Дзякуй. Алі будзе доўгі. Вы ж доўга гаварылі пра вашы гэты Давай. клод. Мы адпачнем. Так. Паколькі сёння мы ўзгадвалі пра Владзіміра Пракопавіча Някляева, то верш будзе яго. Я вельмі люблю яго вершы. І калі у нас будзе з ім размова, якой мы, магчыма, падзелімся, я абавязкова спытаюся, што ён адчувае, калі чуе, як хтосьці чытае яго вершы, і ці гэта не так. Можа, яму не падабаецца, а я тут... Ну, але яго тут тутака няма, таму... Добра, гэты верш ён прысвяціў сваёй жонцы Вользе, і я яго вельмі моцна люблю. Ён моўчкі крочыў берагам марскім, ягоныя сляды змывалі хвалі і адбягалі. Потым цалавалі сляды жанчыны, што ішла за ім. Ён не глядзеў, ці ідзе, ён шлях пачаў і доўжыў так, нібыта ішоў да мэты, якое ніхто не ведаў, апрача яго самога і жанчыны гэтай. За імі шлях не рассыпаўся ў прах, бо самі ішлі яны куды хацелі, і разам з імі па сваіх шляхах звяры і птушкі беглі і ляцелі. Днём грэла сонца, ноччу грэў касцёр, яны ішлі, нічога не шукалі. Пілі ваду, што працякала з гор, і елі сыр, што пастухі давалі. Калі ісці стамляліся, плылі, спаць клаліся пад зялёнаю алівай, і ён спяваў на раніцы, калі яна з ім прачыналася шчаслівай. У ёй аліва вечная цвіла, яна ісці яму давала сілу. Ён вёў яе, яна яго вяла, ад небасхілу і да небасхілу. На іх сляды, што ішлі вакол зямлі, паклаліся сляды дачкі і сына. Бог ведае, куды яны ішлі, і хто быў ён, і хто была жанчына. Дзякуй. Дзякуй. На гэтым час развітвацца. Калі вы хочаце паразмаўляць з кімсьці з нас альбо з усімі намі, не саромцеся, падыходзьце. І ў мяне ёсць віно. Так, мы все будзем дзесьці. Я ў гэтым падкасце толькі. Вы пазнаеце нас па віну. Калі ласачка, давайте паабмяркоўваем, калі у вас ёсць нешта. На гэтым афіцыйна мы скончваем запіс. Дзякуй. І для тых, хто нас слухае, для тых, хто нас слухае, дзякуй, што паслухалі нас ва онлайне. З вами былі Алексей Картыннік, Евген Ефимов і Эмілія Гаўрус. Дзякуй. Дзякуй.